Прывітанне, паважанае спадарства. Сёння 9 сакавіка 19:05 па СЭТ, адпаведна 21:05 па мінскім часе, і выбарчая камісія адкрывае трэцяе сваё адкрытае пасяджэнне. І я, Алена Прыходзька, буду старшынёй гэтага пасяджэння. Ну і спачатку я абвешчу, хто ж на ім прысутнічаюць. Сёння чальцы выбарчай камісіі ў поўным складзе, і гэта Алена Жылачкіна-Жываглот, Пётр Маркелаў, Яраслаў Бекіш, Алена Прыходзька, я старшыня гэтага пасяджэння, і Зміцер Фурманаў. Таксама цягам часу да нас яшчэ далучыцца яшчэ адзін чалавек, які таксама будзе прысутнічаць і ўдзельнічаць у гэтым пасяджэнні. Нагадаю, што пасяджэнне праводзіцца публічна праз відэаканферэнц-сувязь. Ход пасяджэння фіксуецца сакратаром камісіі ў пратаколе. Відэазапіс дасяжны на платформе YouTube каардынацыйнай рады будзе. Ну і пратакол у друкаваным выглядзе будзе размешчаны на наступны дзень на сайце каардынацыйнай рады. Ну і калі мы ўсе гатовы, то я перайду да абвесткі парадка сённяшняга пасяджэння. Першае пытанне – гэта падпісанне трохбаковага мемарандума аб узаемадзеянні і размежаванні адказнасці. Па гэтым пытанні будзе дакладаць Алена Жываглот. Яна была адказная за склад тэкста гэтага дакумента, за камунікацыі, таму яна паведаміць аб тым, у якім стане ўсё гэта зараз. Другое пытанне – рашэнне аб зацвярджэнні тэхнічнага задання па стварэнні і функцыянаванні электроннай платформы для галасавання на выбарах у каардынацыйную раду 2026. Па гэтым пытанні дакладае Пётр Маркелаў, які быў адказны за працу над гэтым дакументам, камунікацыю з усімі зацікаўленымі бакамі. Трэцяе пытанне – гэта рашэнне аб зацвярджэнні палітыкі бяспекі. Дакладаю я па гэтым дакуменце, што ён сабе ўяўляе, дзе яго пабачыць і навошта ён. Чацвёртае пытанне – гэта падпісанне дамовы з тэхнічным правайдерам аб стварэнні абслугоўвання электроннай платформы. Таксама я дакладаю па гэтым пытанні. На пятым пытаннем у нас будзе публічны разгляд скаргі ад спадара Сергея Шалыгіна на дзеянні рашэння камісіі. Мы запрасілі спадара Шалыгіна прысутнічаць на гэтым разглядзе, таму спадзяемся, што ў яго атрымаецца далучыцца. Папярэдне ён даў згоду, спасылку яму адправілі, таму калі у яго не адбудзецца там нейкіх форс-мажорных абставінаў ці тэхнічных, ён будзе прысутнічаць на гэтай часткі пасяджэння. Шостае пытанне – рашэнне аб зацвярджэнні датаў галасавання і рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў. Гэта рашэнне будзе прымацца тут і цяпер чальцамі камісіі. Галасаваць мы будзем за гэтае рашэнне. Сёмае пытанне – тэрміны і правілы прыёму дакументаў ад выбарчых суб'ектаў і іх чальцоў. Па гэтым пытанні дакладаю я. Калегі дадаюць, удакладняюць, калі ёсць нейкія пытанні. Восьмае пытанне – гэта прапанова па ўдакладненні правілаў разгляду дакументаў ад чальцоў ці лідараў спісаў з катэгорыі былых палізняволеных, у якіх адсутнічаюць пасведчанні асобы. Гэтую прапанову высунуў Пётр Маркелаў, ён будзе яе агучваць. І апошняе пытанне – гэта запрашэнне назіральнікаў за выбарамі. Па гэтым пытанні дакладае Алена Жылачкіна-Жываглот, якая займаецца камунікацыямі і складаннем гэтага дакумента. Скажыце, калі ласка, калегі, ці згодны вы з парадкам сённяшняга пасяджэння, ці ёсць у вас нейкія пытанні, заўвагі, потому што я агучыла? Няма. Калі пытанняў няма, усе згодныя, тады пераходзім да разгляду першага пытання. Гэта у нас падпісанне трохбаковага мемарандума аб узаемадзеянні і размежаванні адказнасці. Я прадастаўляю слова Алене Жылачкіна-Жываглот, каб яна даклала, у якім стане гэты дакумент і навошта ён патрэбны нам усім. Добрый вечер усім.
Ну, у мяне добрая навіна. Дакумент стане падпісаны і нават апублікаваны. Гэта ўсё той же самы дакумент, пра які я казала на апошнім пасяджэнні выбарчай камісіі. Што гэта за дакумент? Гэта дакумент на 3 бакі. Першы гэта каардынацыйная рада у асобе спікера Арцёма Брухана. Другі гэта мы, выбарчая камісія па выбарах у каардынацыйную раду у асобе старшыні камісія Алены Прыходзька. Трэці гэта правайдар лічбавай платформы верыфікацыі галасавання у асобе Паўла Лібера, прадстаўніка праекта Новая Беларусь і модуля Беларусь ID. Вось так. Навошта мы зрабілі гэты дакумент? Галоўны сэнс, каб не было шэрых зон і няпэўнасці, хто за што адказвае у выбарчым працэсе і ў камунікацыі, у рэсурсах, у тэхнічнай частцы галасавання. То бок мемарандум гэта такі рамкавы дакумент, ён не змяняе палажэнне аб выбарах, не адмяняе яго, ён толькі удакладняе, як на практыцы ўзаемадзейнічаюць 3 бакі. Коротко, можа, скажу, что зафиксовано простыми словами, что комиссия, выборчая комиссия, мы застаемся незалежной структурой, отказываем за процедуру, за регистрацию выборчых субъектов, пасяджэнні, рашэнні, скаргі, разглядання скаргаў, тлумачэнні, вынікі. Мы формулюем тэхнічнае заданне на распрацоўку платформы для галасавання. Другі бок, правайдар, адказвае за тэхнічную рэалізацыю, то бок каб платформа працавала, дзейнічала, была стабільная і за бяспеку даных у межах узгодненага ТЗ. Каардынацыйная рада забяспечвае арганізацыйна матэрыяльную рэалізацыю працэса, у тым ліку арганізацыю, напрыклад, пасяджэнняў, у тым ліку фінансаванне дзейнасці правайдера, рэалізацыю гэтай платформы для галасавання, якая будзе рэалізавана па тэхнічным заданні, якое падрыхтавала камісія. Чаму гэта важна? Лічу, што першы пункт гэта празрыстасць, то бок важна, каб пісьмова было зафіксавана, хто за што адказвае. Мы спадзяемся, што такі мемарандум робіць працэс больш празрыстым для выбаршчыкаў, для выбарчых суб'ектаў. І што гэта дапаможа нам не размываць, не размазваць адказнасць, ні на каго нічога не перакладаць. Ну і ўсё хіба што. І гэты дакумент ужо апублікаваны. Спасылка ёсць на рэсурсах каардынацыйнай рады, у тэлеграм-канале была спасылка, на сайце каардынацыйнай рады. Ну і хіба што можна будзе паўтарыць у тэксце апісання да трансляцыі таксама спасылкі на дакументы, пра якія мы кажам. Усё. Дякую вялікі, Алена. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць пытанні ці ўдакладненні паводле таго, што Алена ўжо агучыла? Няма. І дзякую, Алена, за працу. Нагадаю, што на ёй былі ўсе камунікацыі, дамовіцца з 3 бакамі. І я хочу яшчэ таксама падзякаваць і Арцёму Брухану, і прадстаўнікам каманды Паўла Лібера за тое, што аператыўна і карэктна працавалі над гэтым дакументам. І гэта было канструктыўна і прыемна. А зараз, калі ў нас ўжо гэтае пытанне разгледжана, то мы можам перайсці да разгляду другога пытання. І гэта рашэнне аб зацвярджэнні тэхнічнага задання па стварэнні і функцыянаванні электроннай платформы для галасавання на выбарах у каардынацыйную раду. Пётр Маркелаў адказваў за гэтую частку і за складанне дакумента, і за камунікацыі з камандай Паўла Лібера, і за данесенне гэтых камунікацый да чальцоў камісіі. Таму, калі ласка, Пётр, табе слово.
Не, ну, пракаментаваць тое, што было зменена з мінулага разу, гэта тое, што мы прыбралі магчымасці ручной верыфікацыі асобаў, пакінулі толькі 2 шляхі для верыфікацыі. Гэта праз пашпарт Новай Беларусі ці звычайны пашпарт, можна пратэрмінаваны. Вось, ну, сапраўды гэта рашэнне было як бы ўжо зацверджана камісіяй, але, ну, в прынцыпе, мы ж будзем сёння яшчэ разглядаць скаргу якраз на гэты конт. То, в прынцыпе, конечно, можна было б гэта яшчэ раз абмеркаваць пасля гэтага разгляду, да, ўсё ж такі, бо пытанне скаргі яны датычацца гэтага тэхнічнага задання. Бо вось, ну, але як бы што вы прапануеце на гэты конт? Просто мы ж як бы ўжо галасавалі, то бок, ну, але мы разглядаем скаргу, то бок, ну, Ну так, мы за документ проголосовали. Я нават могу агучыць, як за яго прагаласавалі. За прыняццё дакумента было 3 чалавекі, гэта Алена Прыходзька, Зміцер Фурмалаў і Ярослаў Бекіш, і 2 чалавекі ўстрымаліся. Гэта Алена Жывагод і Пётр Маркелаў. За дакумент прагаласавалі, і дакумент таксама быў дасланы камандзе Паўла Лібера. І так, зараз мы будзем разглядаць скаргу, якая можа паўплываць на гэты дакумент у тым ліку. Але тым не менш, ну, сітуацыя такая. То бок дакумент ёсць, ён складзены, заданне ёсць, але ёсць і скарга ад чалавека, якая, ну, пакуль што на дадзеным этапе супярэчыць гэтаму ну так, то бок можна сказаць, што ёсць версія, на якой мы дамовіліся ўжо, яна існуе, яна гатовая для перадачы тэхнічнаму правайдеру. Вось. Ну і пазней ўжо там будзе яшчэ адзін слот, дзе я магу патлумачыць, вось, як можна задаволіць, в прынцыпе, скаргу. Вось. Алена, калі ласка. Я хацела дадаць, што я не бачу тут ніякага канфлікту, то бок камісіі трэба будзе працаваць. Гэта хіба што будзе не астатняя скарга. У нас ёсць працэс. Гэта не значыць, што нічога не можа быць змененым. Магчыма, пасля скаргі, якая паўплывае на нешта, але так, мы перадалі тэхнічнае заданне, каб выконваць свае абавязкі. То бок я не бачу тут ніякага канфлікту з тым, што скаргі будуць прыходзіць. І прыйшла такая менавіта скарга. Ну і гэтае тэхнічнае заданне будзе апублікавана ў адкрытым доступе, то, ну, калі ёсць там зацікаўленыя людзі, якія, каму цікава паглядзець, як гэта ўсё выглядае з тэхнічнага боку, змогуць азнаёміцца з гэтым дакументам. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у каго пытанні, удакладненні, потому што ўжо агучана па пытанню тэхнічнага задання? Няма. Тады рухаемся далей і пераходзім да трэцяга пытання. Гэта рашэнне аб зацвярджэнні палітыкі бяспекі, якая ўжо зацверджана чальцамі камісіі. Аднагалосна ўсе чальцы камісіі прагаласавалі за зацвярджэнне палітыкі бяспекі. І я коротко раскажу, што гэта неабходны дакумент, які ў першую чаргу дэкларуе, што выбарчая камісія прытрымліваецца рэгламента абароны персанальных даных Еўрапейскага Саюза, так званый GDPR. І менавіта гэты асноўны дакумент і выкананне гэтых нормаў, таму што мы ўсё ж такі працуем і жывем у большасці на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, ён быў асновай і падставай для стварэння палітыкі бяспекі. І сама палітыка бяспекі распрацавана ў мэтах захавання ў першую чаргу бяспекі удзельнікаў выбарчага працэса. І таксама абароны правоў і свабод чалавека пры апрацоўцы персанальных даных, у тым ліку правоў на недатыкальнасць прыватнага жыцця, таямніцу галасавання, а таксама рэгламентацыі прынцыпаў і асноўных патрабаванняў да апрацоўкі персанальных даных у адпаведнасці з GDPR.
У палітыкі бяспекі дэкларуецца, што пры правядзенні выбарчага працэсу забяспечваюцца ўмовы, якія выключаюць уцечку персанальных даных асобам, органам і арганізацыям, якія не ўдзельнічаюць у правядзенні выбарчага працэса. Ну і што апрацоўка даных ажыццяўляецца метадам псеўдаанімізацыі. У выпадку, калі ўсё ж такі уцечка персанальных даных нейкім чынам адбудзецца, ці хтосьці несанкцыянавана атрымае доступ да персанальных даных, то іх збор неадкладна спыняецца, і ўсе атрыманыя падчас выбарчага працэсу персанальныя даныя неадкладна знішчаюцца, а ўсе выбаршчыкі неадкладна інфармуюцца аб здарэнні. Аб'ём персанальных даных, якія падлягаюць перадачы, абумоўлены неабходнасцю пацвердзіць прыналежнасць выбаршчыка, у першую чаргу да грамадзянства Рэспублікі Беларусі, ну, да таго, што чалавек з'яўляецца паўнагадовым таксама, і аб'ём залежыць ад абранага асобай спосабу ідэнтыфікацыі. Кожная асоба, якая перадае свае персанальныя даныя, прапануецца азнаёміцца з данай палітыкай бяспекі, і яна будзе размешчана так, каб яна была зразумела, дасяжна, і чалавек мог яе прачытаць. То бок яна будзе размешчана непасрэдна на самой платформе Беларусь ID, на платформе ці на сайце, калі чалавек абярэ галасаваць праз сайт. У мэтах абароны сваіх персанальных даных асоба мае права атрымаць доступ да іх, атрымаць інфармацыю, якая тычыцца апрацоўкі персанальных даных, ну а таксама у пэўных выпадках патрабаваць выключэння ці выпраўлення, калі гэтыя даныя няслушныя ці няпоўныя. Тут гэты эпізод хутчэй тычыцца персанальных даных, якія нам перадаюць выбарчыя суб'екты. Выбарчая камісія ў мэтах арганізацыі правядзення выбарчага працэсу можа звяртацца да спецыялістаў у сферы лічбавай бяспекі і прыцягваць іх да працэсаў у якасці кансультантаў ці назіральнікаў. Ну а выбаршчык мае права даць згоду на доступ да персанальных даных неабмежаванаму колу назіральнікаў за выбарам у каардынацыйную раду. Гэта, ну, яго прыватнае права. І тэрмін захавання персанальных даных, важны чыннік, абмяжоўваецца выбарчым працэсам, то бок пасля па заканчэнні выбарчага працэса і вычарпання магчымасцяў абскарджвання выніковага рашэння па выбарах у каардынацыйную раду, усе атрыманыя персанальныя даныя выдаляюцца цягам 24 гадзін. І па рашэнні выбарчай камісіі ў мэтах бяспекі могуць быць выдаленыя да гэтага тэрміну, калі, ну, такая будзе сітуацыя. Пры выяўленні несапраўдных персанальных даных яны таксама неадкладна выдаляюцца, а дадзены голас не ўлічваецца. Вось гэта ўсё, што тычыцца палітыкі бяспекі, якая размешчана на сайце каардынацыйнай рады. Таксама з гэтым дакументам можна і трэба азнаёміцца, асабліва калі вы з'яўляецеся ці плануеце быць удзельнікам выбарчага працэса, будь у якой ролі. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас пытанні, удакладненні, потому што я ўжо агучыла? Дзякуй, няма. Пераходзім да 4-го пытання. Гэта падпісанне дамовы з тэхнічным правайдерам аб стварэнні абслугоўвання электроннай платформы. Таксама я паведамлю пра гэта, таму што я падпісвала гэтую дамову ад імя каардынацыйнай рады. Гэта дамова рамачная, яна рэгулюе магчымасць правайдера ажыццяўляць сваю працу. Гэты дакумент не будзе ў публічным доступе выкладвацца, таму што ён утрымлівае ўразлівыя персанальныя даныя бакоў, якія падпісвалі гэтую дамову. Але яна не тычыцца, гэтая дамова, ніякім чынам выбарчых суб'ектаў альбо выбаршчыкаў, толькі ў тым кантэксце, што калі пункты гэтай дамовы не будуць выкананыя, то, магчыма, у правайдера не будзе магчымасці ажыццяўляць свае дзеянні. Вось, таму гэты дакумент быў патрэбны, і спадзяюся, што усе бакі выканаюць свае абавязкі. Ці ёсць, скажыце, калі ласка, пытанні па гэтым дакуменце?
Но я тут толькі дадам яшчэ, што ў каардынацыйнай рады акурат тут абавязкаў у дадзеным дакуменце няма, больш кантралюючыя функцыі. І калі няма, то мы можам у прынцыпе пераходзіць да 5-го пытання разгляда скаргі ад спадара Сергея Шалыгіна. Скажыце, калі ласка, ці ёсць ён на сувязі, ці можа ён зараз далучыцца? Ёсць на сувязі, Ён на сувязі, ну тады, калі ласка, далучыце спадара. Ужо у працэсе падключэння. Так, Сергей з намі. Бачым, што далучыўся. Сергей, добрый вечер. Прывітанне ўсім. Чутно. Дзякуй, бачна і чутна. Калі ласка, прадстаўцесь і скажыце, як нам лепш да вас звяртацца. Сергей Шалыгін, можна Сергей. Прывітанне ўсім. Ну, больш няма чего дадаць. Все астатняе людзі ведаюць. Дзякуй. Окей, дзякуй. Вітаем вас, Сергей, дзякуй, што далучыліся. І з вашага дазволу я тады агучу сутнасць вашай скаргі. Вы, калі ласка, паслухаеце, ці ўсё я дакладна скажу па сутнасці, ну і калі не, то выкажыце свае заўвагі. Спадар Сергей Шалыгін звярнуўся да выбарчай камісіі са скаргай на рашэнне камісіі і у сваёй скарге спадар Шалыгін сцвярджае наступнае, што мноства беларусаў не маюць магчымасць прагаласаваць на выбарах УКР праз адсутнасць беларускага пашпарту або пашпарту Новай Беларусі. Від на жыхарства маюць амаль усе беларусы, якія вымушана з'ехалі з краіны. Абмежаванне галасаваць з выкарыстаннем ВНЖ спадар Шалыгін лічыць штучна створаным, і гэта парушае правы выбаршчыкаў. І ў сваёй скарзе заяўнік лічыць абмежаванне недапушчальнымі і просіць даць магчымасць прагаласаваць грамадзянам Беларусі на выбарах УКР наступным чынам. Першы варыянт праз індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не мае віда на жыхарства. Другі варыянт праз верыфікацыю па віду жыхарства. Скажыце, калі ласка, спадар Сергей, ці правільна я данесла сутнасць вашай скаргі, калі не, то папраўце ці дадайце. Толькі знік гук на адной фразе, па-першае. Лепш паўтарыць, бо гуку не было ў цябе. Алена. Так, на якой фразе, выбачаюсь, не было гуку? Скаргі. Ага. Скаргі, окей, што мноства беларусаў не маюць магчымасць прагаласаваць на выбарах УКР праз адсутнасць беларускага пашпарту або пашпарту Новай Беларусі. Далей там пра віды на жыхарства і варыянты, якія прапануе спадар Шалыгін, праз індывідуальную верыфікацыю ці праз верыфікацыю па віду на жыхарства. Сергей, калі ласка, ці ўсё дакладна я агучыла? Так, я звярнуў увагу, што я кажу менавіта пра грамадзян Беларусі. Это людзі, якія маюць грамадзянства, не ўлічваючы якія дакументы на руках. Калі я правільна агучыла сутнасць скаргі, тады можам пераходзіць да пытанняў. Нагадаю, калегі, што у нас ёсць магчымасць задаваць спадару Сергею удакладняючыя пытанні, як і у вас, спадар Сергей, ёсць магчымасць адказваць ці не адказваць на іх, ці задаваць пытанні чальцам камісіі. Калі вы падтрымліваеце тое ўсё, што я сказала, тады хацелось бы, канешне, пачуць на вашу пазіцыю. Па-першае, чаму гэтае пытанне увогуле вы ўзнялі, так? Чаму яно вас бянтэжыць і баліць, і чым вы кіраваліся, калі вы сцвярджалі, там, напрыклад, пра мноства беларусаў, якія, на дадзеным выпадку рашэннем камісіі з'яўляюцца абмежаванымі ў сваіх выбарчых правах, калі ласка.
Я бы зараз не фокусаваўся на рашэнні камісіі. Я зараз скажу, што камісія не забяспечвае магчымасць прымаць удзелам пэўнай катэгорыі людзей. Чым я кіраваўся? Яшчэ ў трэцяга склікання гэта праблема была, мы пра яе ведалі. І яшчэ тады мне мае сябры писали и казали, калі я балатаваўся ў КР, што Сергей, мы не можем за цябе прагаласаваць, таму што ў мяне няма пашпарту. Тады было абмежаванне выключна па сінім па-беларускім, зараз дадалі пашпарт Новай Беларусі, але выключна па паспартам. Чаму я кажу пра вялікую колькасць? Калі не памыляюся, то 2 ці 3 тысячи чалавек, Наталья калегаў, арганізацыя дапамога, яна вывозила альбо перевозила праз мяжу. И те люди, которые переезжают под межу, звычайно, они, альбо лесом проходят без занятия документов, альбо могут от поселения. Мы маем каля плюс-минус 150 человек депортованных людей, яких вывезли из Беларуси, у яких так само нема ніяких документов, але мы чомусь обмежовуємо. Я кажу зараз про ту категорію людей, яка вже отримала від режиму желание з тим, що ми громадяне, обмежування на території, обмежування тут. І зараз ми кажемо, що, вибачайте, ви тільки можете удільничати у голосуванні, або розповсюдити інформацію про ходи, і все. Лічу, що це недопущально. На великий жаль, комиссия стоит зараз перед фактом, что платформа позволяет верификовать там по неким іншим документам, але эта проблема, я звертаю ще раз увагу, на не сьогоднішнього місяця, це проблема 2 років. Тому, можливо, ми стали закладниками ситуації, що вимушені працювати у тих умовах, які є. Тому я попросив, який писав свою скарзі, альбо дозволить кваліфікацію, альбо перевести. Не чутно, я не чую большую частку слова, нешта со звуком, что з інтернетом. Во всіх так ці у мене. Дякую, Петр, так само так. І скажите, гэта з нашага боку? Выбачайце, Сергей, што перабіваем, таму што страчваецца гук і вас вельмі... Гэта з нашага боку праблема, то бок гэта праблема трансляцыі, ці можа проста Сергею штосьці з наладамі? То скажите, что не чули, я могу повторить. Я так прерывіста Праблема, чутна. я думаю, тым, што калі ты кажаш не наўпрост да свайго мікрафону, які забірае гук, то яна скача. То бок лепш не рабіць так галавой. Я думаю, што так. Понял. Карацей, гісторыя чутно мяне? Цішэй можа казаць. Можа быць, цішэй казаць. Давайте я відео выключу. Нешта з якасцю гука. Можа быць, цішэй казаць, паспрабаваць. Давайте, калі гэта можа інтэрнет не цягне, паспрабуйце без відэа. Мы бачылі вас, што гэта вы. Паспрабуйце без... А так мяне чутно? Так лепш. Прынамсі зараз. То я выбачаюся. Ще на выборах скликання. Чутно мене? Давайте... Може з телефона зайсці? Да. Одну хвилиночку. Ми почекаємо, нічого. Давайте, перезайдіть з іншої прилади. Господарство, пакуль чакаем, вось у чатику просяць адкрыпіць вусы, так званыя, калі ёсць такая магчымасць. Зараз у Zoom мы адкрэплены, а я на Ютубе не магу праверыць. За Ютуб не адказваю, але там же выводзіцца з Zoom вакенцыя. Дзякую. Зміцер, Зміцер, дзякуй, ты адсочваеш каментары і пытанні на Ютубе, да? Так, дзякуй вялікі, што ўзяў гэтую функцыю, гэта важна. Я думаю, што сёння будуць пытанні, асабліва ў рэчышчы разгляду пытання з Сергеем, тому супер, калі хтосьці будзе маніторыць гэта.
Сергей? Пакуль ввогуле няма гуку. Паспрабуйце. Сергей долучився. Вибачайте. Сергей Калиласка, скажите, как мы... Некая реха. Это не у меня, это у Алины так само было рыха. То знал. Можно замьютить, Сергей. Сергей, может, попробуйте выключить динамик. Паспрабуем яшчэ раз. Рэха няма. Сергей, калі ласка, скажите что-нибудь, каб мы вас пачулі. Он вышел, и я зноў. Як бы акенца ёсць, пакуль не чутно. Я уже повыключал все, что магчыма, зараз меня чутно. Супер, выдатна чутно. Можна і відео включить. Чутно выдатна. Працягніце, калі ласка, там што не паспелі дагаварыць, таму што я так разумею, асноўная думка была выказана зараз у працэсе там пытанняў і адказаў. Высветлім тое, што... Да. Звярталі увагу, задавалі пытанне, чаму я адчуваю так, што вялікая колькасць беларусаў абмежаваная. Я казаў пра некалькі тысяч людзей, якіх перавязла толькі адна дапамога тут у Вільні. Яны звычайна пераходзілі праз балота, плылі праз рэчку, там ці яшчэ якая магчымасць была. Гэта 150 дэпартаваных беларусаў, якія выехалі таксама без дакументаў, і мы не можам па сённяшніх порядках, так бы мовіць, мы не можам іх дапусціць. І лічу, што гэта непрымальна. Мы павінны бароцца за ўдзел кожнага, а самі ствараем штучна, альбо не штучна, але не можам развівацца ў гэты бок і вырашыць гэта пытанне. Па сутнасці, магу лепш адказаць на пытанне, чым нешта так распавядаць. Калегі, ці ёсць у вас пытанне да Сергея? Таму што ў мяне ёсць, але можа хтосьці хоча задаць, калі ласка. Да, Сергей, добрый вечер. У меня есть пара пытаний, калі магчыма. Вы казалі, што вы ўжо балатаваліся ў Коордынацыйную раду мінулы раз. Ці вы ўвайшлі ў склад Коордынацыйнай рады? Я у траўні 24 года выйшаў з блока УЛА і выйшаў за невыкананне выбарчага працэса у сакратарыят Коордынацыйнай рады. Тады таксама была скарга, яе замялі, заціснулі, і забылі. Да, маё пытанне просто, ці вы былі ў складзе Коордынацыйнай рады? Не. Дякую за адказ. Другое пытанне. Вы у сваёй скарге кажаце пра тое, што вы лічыце, што гэта абавязак камісіі забяспечыць магчымасць прыняцця іншых тыпаў дакументаў, ВНЖ і так далей. Маё пытанне такое, чаму вы лічыце, што гэта менавіта абавязак камісіі, а не Коордынацыйнай рады? Просто, каб зразумець вас лепей, чаму вы гэту адказнасць так преподносіце? Я преподношу тому, что организацию выборов складена менавіта не на КР, а на выборчую комиссию. И мы зараз скажем зноў жа про громадян Беларуси, и мы можем забеспечить громадянам Беларуси их удел у выборах. Вот и все. Я бы лічыў, что зараз выборчая комиссия может зрабіць той пэўны крок, які зрабіў за 2 гады Коордынацыйная рада. Той час мы уже згубілі, але зараз нельга это забывать.
Третє питання, коли я правильно розумію, то ми з вами однолькова розуміємо, що, по-перше, і ви, і ми тут усі зацікавлені, щоб всі могли громадяни Білорусі прийняти. Да? Но коли ми так однолькова гэта розуміємо, то ці правильно я вас розумію, що ви пропонуєте, щоб виконати ваші потребування, перенести дату виборів. Это крайняя магчымасць. Я б не хацеў, каб это было, але калі немагчыма забяспечыць удзел і верыфікацыю людзей праз нейкія ручныя праверкі інструменты альбо іншыя дакументы, якія пацвярджаюць грамадзянства чалавека. Ну, у мяне, напрыклад, від на жыхарства літоўскі, і там напісана «Білай», то, што я грамадзянін Беларусі. Ну, альбо там, я не ведаю, там беларускія, это зноў не моя прерогатива, я звяртаюся да вас забяспечыць эту магчымасць. Вось, ну, але перанос выбараў забяспечваем, значит, выборы, ну, такія сабе. Я пытанне яшчэ ў Дмітра, но у мяне апошняе. Ці вы, Сергей, усведамляеце, што не ва ўсіх дакументах, якія вы узгадваеце ў сваёй скаргі, ёсць пазначэнне грамадзянства. Не ва ўсіх краінах віды на жыхарства пазначаюць арыгінальнае грамадзянства, не ўсе driving license, правы кіроўцы пазначаюць грамадзянства. Ці гэта вы ўсведамляеце, калі звяртаецеся з такой прапановай? Я усведомляю, але я шукаў бы спосабы вырашэння гэтай праблемы. Напрыклад, ведаючы то, што ў 2021 годзе нашы айцішныя спецыялісты выкачалі ўсю пашпартную базу дадзеных, але по сканам гэтых дакументаў людзі не могуць прымаць удзел у гэтых выбарах. Тут можна знайсці некалькі магчымых шляхоў для таго, каб верыфікаваць чалавека. Бо сапраўды зараз маем сітуацыю, што людзі без пашпарту, без сіняга і без чырвонага. Да, Сергей, мы гэта разумеем і сапраўды шмат пра гэта думалі. Дзякуй, я зразумеў вашу пазіцыю. Дзякуй. Калі, калегі, у вас няма пытання, то Ёсць пытанне? ёсць пытанне. Так, калі ласка, Дякую. Спадар Сергей, у меня пытанне да вас. Вось вы казалі, што мінулы раз былі выбары, і таксама такая ж праблема была, але ж ці планавалі, ці звярталіся да Кансэнрады з гэтай прапановай, што зараз звяртаецеся з гэтай скаргай. Вось ці была такая магчымасць увогуле звярнуцца? Адкажыце, калі ласка, на гэта пытанне. Дзякуй. Неяк не надаваў гэтаму пытанню, яно у мяне узнікла зараз, нават не ў падсвядомасці, а проста узнікла, калі людзі, якія мінулы раз не маглі галасаваць, і зараз апынуліся ў той же самай сітуацыі, ну што, за 2 гады нічога не змянілася. Кажа, Сергей, ну, блин, это ненармальна. Тым больш, частка гэтых хлопцаў, яны воевали ва Украине, и мне, глядите на вочы, сказать, что поднять руки и опустить, ну, я не могу. Выбачаюсь. Ці правильно зразумеў, што вы не глядзелі магчымасць звярнуцца да Кансэнрады з гэтай прапановай? Ну, калі б пачаліся трошки раней, трошки раней, дарэчы, таксама Не чутно, вас не чутно, спадар Сергей. Зараз? Гуки А, зараз дзеляцца, чутно. але скача. Ага, я выбачаюся. Варыянт больш грунтоўнай падрыхтоўкі да выбараў, а калі падрыхтоўка не забяспечвае празрыстасць альбо там нейкі там глобальнае прыцягванне людзей, казаў і філосаф Владимир Маскевіч таксама. Все зараз за людзей, а самі чамусьці не бачым у сваім воку там бервяно. Ну, Зміцер, выбачаюся, калі не адказаў. Зразумеў, дзякуй вялікі. Пётр, калі ласка. Так, дякую.
Во-перше, хочу сказать, что это значное пытанне, бо колькасць людзей тут можа быць і не 2-3 чалавекі, а сотні, а можа і больш. Вось. Але таксама я лічу, што выбары пераносіць не трэба, каб задаволіць гэту скаргу, гэта зусім не абавязкова. Ну, вяртаючыся дакладней, мы, напэўна, яшчэ далей будзем абмяркоўваць рэгістрацыю выбарчых спісаў, і тое, як мы будзем правяраць, што тыя, хто ў гэтых выбарчых спісах з'яўляюцца грамадзянамі Рэспублікі Беларусь. Для нас, мы казалі так, што будзе дастаткова фотаздымку не апрацаванага, там, не AI, а сапраўднага фотаздымку пашпарту. Вось. То бок, в прынцыпе, чаму б такі ж прынцып не прымяніць для рэгістрацыі выбаршчыкаў і выдачы бюлетэня. Бо тэхнічна гэта рэалізаваць магчыма, і гэта не складана. Все, што нам спатрэбіцца, гэта фаза папярэдняй рэгістрацыі, калі такім жа чынам, напрыклад, праз фотаздымак пашпарту, мы там яго праганяем, правяраем, што там няма AI, што гэта не дэдагаваны фотаздымак, мы можам гэта дадаць да нашай сістэмы, ў прынцыпе, і такім чынам гэта тэхнічна зрабіць. Вось, таксама я лічу, што, в прынцыпе, тут няма ніякіх іміджавых рызыкаў, так? Бо з аднаго боку можна сказаць, вось, калі нехта падумае, што там камісія ці нехта мае доступ да гэтых персанальных даных, то гэта дрэнна. Дрэнны імідж у Каардынацыйнай рады. Але калі мы прыглядзімся так, на тое, што адбываецца, то гэта хутчэй будзе смешна выглядаць, бо сапраўды ёсць група людзей, якіх няма ні таго, ні іншага пашпарта. Канешне, таксама, в прынцыпе, можна зрабіць пашпарт Новай Беларусі, так, і галасаваць з ім. Але, вось некаторыя людзі таксама, можна зрабіць пашпарт Новай Беларусі, чаму б не зрабіць? Добры, класны праект. У мяне такі пашпарт ёсць, і всіх заклікаю яго рабіць. Вельмі прыгожа выглядае, і можна ім карыстацца. Ладно, я доходжу да тэмы. У нас зараз мы задаем пытанні, а не разважаем самі. Мы задаем пытанні да Сергея. Разважаць і абмяркоўваць мы будзем пазней. Калі ласка, пытанне. Пытанняў няма. Алена, калі ласка. Из-за комментария Петра и тому, что нам принимать решение, я хочу задать питание, Сергей, такое вам. А кому вы доверяли больше? Ручной верификации данных по фотографии, ці якой-небудь верификации данных особ, у яких нема пашпарту, ці персональной верификации на інфопоінті і видачі документу пашпарта Нової Білорусі? То бок у нас ёсць пытанне, як верыфікаваць. Для гэтага трэба альбо мы давяраем міжнародны правайдеру, які верыфікуе дакументы, альбо мы каму-нибудь давяраем. Я маю досвед назірання за выбарамі, а зараз я ў выбарчай камісіі. Мне не вельмі падабаецца сітуацыя, калі мы кажам, давярайце нам, што мы верыфікуем, бо ёсць пытанне дедуплікацыі. А як зрабіць так, каб той чалавек, які прыйдзе з фотаздымкам, ці верыфікаваны вясной, ці Сергеем Шалыгінам, ці Аленай Жываглот, не быў ужо выбаршчыкам на гэты момант. То бок мы разумеем, якое пытанне, так? Гэта тэхнічнае пытанне. І далей у нас ёсць пытанне, як верыфікаваць і дедупліцыраваць. І каму мы можам давяраць гэта? Пакуль я стаяла на тым, што мы можам давяраць тэхнічнаму правайдеру, у закрытай экасістэме, каб не пускаць туды якую-небудзь фізічную асобу, бо каб дедупліцыраваць, трэба параўнаць нешта з нечым. І вось тут я ведаю вельмі, што, Сергей, вы тэхнічна падкаваны чалавек, і мы разам працавалі над назіраннем за выбарамі 2020 Беларусі, і мне цікава сапраўды, як вам падаецца, дзе гэты больш празрыстасці і, можа быць, даверу для такога тэхнічнага пытання. Але пытанне гэта для Сергея, Пётр, не да цябе. Для Сергея, да. Дзякую. Пётр, я бачу твою руку, але пытанне да Сергея, таму, калі ласка, Сергей адказвае. Па-першае, мы зараз не описываем ручную верификацию, мы не ведаем, якая магчыма
калі яна зрынецца з места, якая верыфікацыя будзе. Я ўзгадваю свой час, калі рэгістраваўся ў розныя экстрэмісцкія альбо тэрарыстычныя групы, то туды трэба было накіроўваць відэа чалавека разам з разгорнутым пашпартам, а зараз можна казаць, там не разгорнуты пашпарт, а нейкая там іншая штука, відэа. І толькі тады людзей верыфікоўвалі. Наколькі гэта карэктная штука, я не магу казаць. Я згодны з верыфікацыяй і чаць. І калі больш давяраць, і сабе. Ну, я што магу казаць на пытанне. Калі камісія бере на сябе адказнасць правесці выбары сумленна, чесна, ну, то трэба браць такую адказнасць. А не спадзявацца, што Паша, ну, все там раскладзе по палічках. Гэта адказнасць. Таму я не буду казаць, што лепш. Вядома, зручней, больш надзейна, калі машина проверяя машину там некую. Але зараз трошки сходимо до того питання, що ми розглядаємо. Даємо, розмовляємо зараз про чимось уділу. Ці ми кажемо, що да, чимось така буде, тільки яка вона. І ми зараз так на питання і не казали по сутності своєї. Могу я фоллоуап коротенький? Бо мені падаецца важна не просто пачуць каментары, але каб было празрыста зразумела, якое меркаванне за гэтым стаіць, за гэтым рашэннем. І гэтае пытанне, адказнасць, так, гэтае пытанне дедуплікацыі, то бок параўнання, каб не было адной персоны у спісе выбаршчыкаў, так? То з відэа гэта не празрыста для мяне, як зрабіць. Ну, мы разумеем, так, што як параўнаць фота і відэа. То бок тут не толькі атрымліваецца, што гэта не толькі спіс тых людзей, у каго няма дакументаў, а такіх вельмі шмат, больш, чым нават Сергей пералічыў, тых, хто проста чакае паўторнае, у каго проста пагублены пашпарт і гэтак далей. Але да больш дадзеных. Дзякую. Хотел отказать, в принципе, Елена. Пётр, мы зараз задаем пытанне. Я прошу прытрымлівацца рэгламента. Калі мы задаем пытанне, Калі у тебе пытанне да Сергея, задавай пытанне. Калі паразважаць, адказаць на пытанне, гэта іншая частка. Зараз у нас пытанне да Сергея. Ці ёсць, калегі, пытанне да Сергея, тому што у мяне ёсць. І можа астатняе толькі, бо можа быць, Сергей, вы адказвалі, але быў гук такі, калі выбраць пра давер да верыфікацыі, то ён вышэйшы, калі гэтая асоба прыходзіць на інфапоінт. Бо я так бачыла пашпартнаму Беларусі, як выйсці з гэтага, бо там прыходзіць асоба, атрымлівае нейкі дакумент. Гэта пакуль што адзіныя такія інфапоінты, куды прыходзіць асоба, не перасылае ні відэа, ніяк яшчэ-небудзь, ці па відэа, ці па фотаздымках. Ну, можа быць, трохі маніпулятыўна, але ну, вось падталківаю да гэтага. Я кажуся, што пашпартная Беларусь – это адзін з інструментаў. Але Алена таксама, напэўна, ведае, што пэўныя людзі скептычна да яго ставяцца, і тых людзей сабе за 97 пашпарт, і тады ты будзеш удзел у выбарах. Калі будзем даваць, але гэта не рэалізована. У меня туды пытанне узакладняючае ёсць. Так, все ж таки, Сергей, ты лічыш, што кошт пашпартоў, ці будзе гэта з'яўляцца перашкодай для некаторых людзей да удзелу ў галасаванні? Я не про кошт, я ўвогуле пра ставленне ў людзей да гэтага пашпарту. Я разумею, што это на дадзены момант на сёння сумнів. Это документ. Ну, это не документ. Это пашпарт. Але юридично вона під собою нічого не несе. На дадзены момант, повторюся ще раз. І тому
Поездки туды-сюды. Не чутно, не чутно, не чутно. Вельмі дрэнна чутно. Можа, ну, просто што пашпарт — гэта інструмент, які прапануе камісія, так? І, ну, в прынцыпе, калі не было перашкодаў, все маглі б ім карыстацца, так? Таму я спытаў. Я адна з перашкодаў — гэта тое ж, як людзі ставяцца да пашпарта Новай Беларусі. Я разумею, что это не совпадаем чему-то там с твоими меркаваннямі, але это есть проблема. Сергей, я хочу вас спросить, ну, тут нема, я думаю, ни у кого сумневу у тым, что все мы разумеем, что ситуация такая, что мы не можем, на жаль, задаволіць усе варыянты і ўсе жыццёвыя абставіны, у якіх знаходзяцца беларусы і тут і цяпер, і будуць знаходзіцца заўтра. Ну, потому что жыццё, яно такое. Выбары ў каардынацыйную раду з'яўляюцца падзеяй грамадскай значнасці. І вось як вы лічыце, для камісіі, выбарчай камісіі, калі вось паставіць на вагу першую вось гэту грамадскую значнасць, у якую ўваходзіць давер да гэтых выбараў. Давер — гэта значыць, што чалавек павінен быць упэўнены, што яго персанальныя даныя апрацоўваюцца, захоўваюцца, выдаляюцца, ну, то бок з імі абыходзіцца адпаведным чынам. Ніхто з фізічных асобаў не мае да іх ніякага дачынення і ніякім чынам ніяк не можа гэта выкарыстаць. То бок гэта бяспека і давер, так? Потым менавіта бяспека і давер да вынікаў галасавання, таму што ўсё адбываецца ў аўтаматычным рэжыме, і тое, куды ідзе голас, то бок вось гэтая таямніца галасавання гэтым чынам таксама забяспечваецца, таму што няма ніякага ручнога такога, да, чалавечага фактара і ўдзелу. І вось на другой палове гэтых вагоў і гэтай грамадскай значнасці знаходзіцца пытанне таго, што мы паспрабуем, зноў-такі, напрыклад, не ўсе варыянты, але там кагосьці там разглядзець там ВНЖ нейкіх краінаў, пытанне якіх краінаў, так? І ці не будзе гэта пазітыўнай дыскрымінацыі іншых краінаў, чые ВНЖ мы не ўлічым, так? Калі мы разглядзім там верыфікацыю людзей па, я не ведаю, там даведках аб вызваленні там з турмы там ці яшчэ там аб вялікай колькасці дакументаў, якія могуць быць у чалавека, плюс-мінус пацвярджаючы яго асобу, але не з'яўляюцца дакументам, які можа верыфікаваць міжнародная сістэма, так? Это і трэцяе, што ляжыць на гэтых весах, гэта выкананне вось гэтых заканадаўства GDPR. Гэта вы просто тут агучвалі там хакерскія даныя і іншыя, так? Ну, то бок выбарчая камісія, якая запрашае міжнародных назіральнікаў назіраць за гэтымі выбарамі, як мы гэта ўсё будзем тлумачыць? Мы тут зганялі ў даркнет, спраўдзілі, не. Вы не можете проголосовать. Ці так, добра, вы можете. Я, Лена Приходько, шчыра вам кажу. Незразумела. Ось у мяне пытанне. Пётр, я Почекайте, не перебивала, я прошу мяне не перебивать, Пётр. Я задаю пытанне да Сергею. Но это не гучало як пытанне. Маё пытанне не скончено, Пётр. Я хочу его закончить. Ну, это не гучыць як пытанне. Потому что у тебе няма цярпення яго даслухаць. Я тебе выслухоўвала. І вось у мяне пытанне, Сергей, калі вось на гэтых вагах ляжаць вось гэтыя чыннікі, вы бы, як чалец камісіі, якое бы рашэнне прымалі і як бы тлумачылі грамадскасці перанос тэрмінаў ці патрабаванне там пошуку новых сродкаў дадатковых, которые патрабуюць, таму што гэта каштуе часу, грошаў, шмат іншых чыннікаў. Вось як бы вы, якое рашэнне б вы прымалі? Мяне чутно зараз? Так. Ну, гледзячы на членаў камісіі, сяброў камісіі, я разумею, што пытанне аб дапрацоўцы платформы Паша Лібера альбо там зрыманні срокаў
яно просто не вздымаецца, яно не будзе разглядацца. Але я як стаяў на сваім, так я і стаю. Я не іду ў КР зараз. Але я за людзей зараз з вами размаўляю, што мы забяспечваем грамадзянам Беларусі ад Сіпатана спрабуем нешта знайти самі, у той же раз паднімаем рукі да гары і кажам, GDPR. Ну, я казав. Скажите, коллеги, ці ёсць у вас яшчэ пытанне да Сергея? Рук нема. Значит, Петр, ты знял руку? У тебя была. У меня не питання до Сергія, тут ще й репліка, розваги, так сказати, того, що йде наступним пунктом. Калі у нас няма пытанняў, то мы можем пераходзіць да абмеркавання. Вы, Сергей, можете прысутнічаць на гэтым абмеркаванні. Мы яго будзем праводзіць у публічным фармаце. То, калі ласка, калі у вас ёсць час і жадання, заставайцеся, таму што зараз мы будзем абмяркоўваць. Выказвайся, Пётр. Дякую. Так, ну, по-перше, я хотел технично потлумачить то, что казала Елена Жавлот. На кон дедуплікації. Тобто у нашому дизайні все, цілком обмітаємо любые інші документи, крім паспортів. Нам обов'язково треба ведати унікальний особистий номер громадянина. Такий номер утримується у звичайному паспорті, такий номер утримується у паспорті Нової Білорусі. Ніякі інші документи ми з таким дизайном приймати докладно не можемо. Ні ВНЖ, ні справки, нічого остатнього. Але ми можемо приймати сапраўды фотаздымкі пашпартоў, і гэта не будзе парушаць палажэнне. Але пачну з дедуплікацыі. Так? Унікальным ідэнтыфікатарам выбаршчыка з'яўляецца якраз гэты унікальны асабісты номер. І у нашай базе дадзеных, якую мы кантралюем, тэхнічны правайдер забяспечвае дэплоймент, мы захоўваем хэшы гэтых персанальных дадзеных. Згодна з палажэннямі, так, з дакументамі, галасаванне праходзіць праз онлайн-платформу, так? Але мы гэта ж яшчэ ўжо і раней абмяркоўвалі і, в прынцыпе, забрэйнштормілі рашэнне, так, у нас ёсць тут рашэнне. Тое, што мы можам увесці этап папярэдняй рэгістрацыі для людзей, вот, якія, па-першае, давяраюць камісіі, то бок яны цалкам усведамляюць, што іх дадзеныя будуць апрацоўвацца не ў аўтаматычным рэжыме, не нейкім знешнім правайдерам, не пашпартам Новай Беларусі, яны будуць апрацоўвацца менавіта камісіяй, да? То бок, ну, колькі людзей там будзе, мы паглядзім, так? Але, допустим, такія людзі ёсць, так? Давай пачнем з 2000, якія сёння агучвалі. 2000. Вось сёння агучвалі колькасць 2000. Нас 5 чалавек, Пётр. Якім чынам мы працуем 2000 заявак? Ну, наша праца, я думаю, што, па-першае, ніхто не, як бы, калі гэта будзе 2000, гэта будзе нейкі злы намер уже КДБшнікаў. А ад гэтага, в прынцыпе... Таму сёння агучвалі 2000 людзей, якія патэнцыйна пазбаўлены камісіі права галасаваць. Мы заходзім з гэтай лічбы. 2000 чалавек, Пётр. Калі ласка, патлумач усім, як ты апрацуеш гэтыя даныя і забяспечыш гарантыю таго, што гэта не... Добра, я пачуў. факсіміль. Я пачуў. У такім выпадку гэтая мера будзе прымацца не па жаданні, а толькі пры наяўнасці на гэта абгрунтавання. Гэта значыцца пацверджанага абгрунтавання. Гэта значыцца, што, напрыклад, калі сапраўды чалавек там быў вось у такой сітуацыі і не можа атрымаць паспорт. 2000 чалавек. Я нагадаю, 2000 написали табе. 10 000, супер. Калі 2000 ўжо хочуць прагаласаваць у мануальным рэжыме, уявіце, колькі прагаласуюць у аўтаматычным рэжыме, што нашмат хутчэй, прасцей, бяспечней для ўсіх. То бок, як бы разумны чалавек будзе галасаваць проста аўтаматычны рэжым. Вось, то бок, калі мы 2000 працуем, ну, гэта цудоўна. Мы працуем дзеля таго, каб мы хочам, в прынцыпе, так, як все удзельнікі гэтай справы, каб больш людзей удзельнічалі ў жыцці беларускага грамадства, да, у беларускім грамадзянскім жыцці, у працы каардынацыйнай рады. А гэта нічога, што мы палажэнне парушаем?
Ну, просто Вот. положение Закон забороняет нарушение ручную верификацию. Забороняє ручную Алена, верификацию. коли Ама, ласка, модеруй так по руках, написано. Не, а не почекайте, уваходьте в діалог. Лена, а что, написано верификация? Ну так добре, ми можемо це зробити через онлайн-платформу все равно. Просто, ну, якби, з іншого боку, у гэтым випадку, гэтыя фотаздымкі, скажем, і форми там, ну, форми з інформацією про те, чому чоловік не може отримати новий білоруський паспорт, чому там, ну, обґрунтування, що він не може заплатити за пашпорт в Білорусі. Бо я це питання питав, але, ну, ну, Сергій, от нема такої мотивації. А я бачу іншу мотивацію. Ну, якби, ні, ну, комісія може пропонувати цей інструмент пашпорт нової Білорусі, але справді існує сенс. І доволі високий. Слухайте, ну, 90 євро для білорусів, так, які хочуть проголосувати на виборах у нейкую УКР, то бок невеликая структура, это не сапраўдны парламент, это КР, ну это дороговато все ж таки, да? То бок просто вот з гэтага пункту гледжання, да, то сапраўды это абмежаванне, это якби, ну, это все ж таки парушае палажэнне, так, якое было прынятае каардынацыйнай радай, дзе пазначана, што выбаршчыкі, кожны грамадзянін Рэспублікі Беларусь мае права прагаласаваць на гэтых выбарах, так? І, ну, калі б там гэта сума была нейкая negligible, да, і, можна, пренебрегаемая, там, ну, 10 евро, грубо кажучи, 5 евро, да, ну, это одно справа. А калі там уже 90 евро, ну, пробачте, это уже ценз вялікі і сур'ёзны. Можна фоллоуап питання? Першае, у нас ёсць у палажэнні про верыфікацыю, якая на платформе адбываецца. То бок зараз у гэта ёсць у палажэнні. Я лічу, окей, мы можем памяняць палажэнне, бо мы Мы не можем поменять Мы не положение. можем, але нам не трэба яго парушаць. Мы не можем поменять положение. Мы не Положение можем, прынята але нам не трэба координацыйнай яго радой. парушаць. Не можем. Гэта асноўны закон. Не Чым можем. мы Але вядзем мы можем яго далей? задоволіць. Але мы можем яго можна, задоволіць. можна дасці, бо вы зайшлі ў дыялог, і ты не даказаў пра працэс, не расказаў пра яго. 2000 чалавек, окей, мы нешта з імі робім, як-то, і як яны попадаюць на платформу, і вось я не разумею. Калі ты кажаш, што гэта па ID, як ты будзеш упэўнены, што гэта не вымышленыя асобы і што не прыйдуць персоны праз гэтыя відэа ці праз фотаздымкі, што не прыйдуць тыя, каго ўжо няма ў базе. То бок яны могуць сказаць сваё ID, яны могуць даслаць кругляш праз Telegram ці яшчэ небудзь. Як ты гэта зможаш параўнаць? Гэты план з папярэдняй рэгістрацыі, ён прадугледжвае тое, што гэтыя людзі не змогуць скарыстацца пасля аўтаматычным путём, трэкам, так? То бок, калі людзі выбіраюць папярэднюю рэгістрацыю, гэта значыць, што яны не змогуць выкарыстаць ніякі іншы шлях. Але у нас набор дадзеных для ідэнтыфікацыі праз платформу лічбавую. Ну, гэта не толькі. Ну як, гэта грамадзянства. Дарэчы, камент пра тое, што мы абяцалі, што ўсе грамадзяне змогуць прагаласаваць, гэта значыць, што нам трэба быць упэўненымі, што гэта грамадзяне Беларусі. Мы такого не обещали, что все смогут. Просто могут. Так мы ж таким же, я ж казав про гэта, што мы ж таким же чынам збіраемся прымаць спісы выбарчых суб'ектаў. Як мы будзем верыфікаваць тое на пункце далей? Як мы будзем верыфікаваць тое, што гэта сапраўды грамадзяне Беларусі, які павінны з'яўляцца... Але яшчэ раз, гэта два трэкі. Пра выбарчы суб'ект ёсць палажэнне, як выбарчыя суб'екты прымаюцца. То бок гэта не выбаршчыкі, гэта не тое самае. Я была на гэтым брейнстормінге. Я тлумачу і мне спосаб падаецца, я верыфікацыі. яшчэ і першая укінула гэтыя ідэі, што давайце, і Ярослаў, мы ўсе крэатывілі, як зрабіць так, каб прымаць усіх. То бок усіх такое жаданне ёсць. Але каб не справакаваць больш несправядлівасці, больш несумленнасці на гэтым моманце. Вось у гэтым пытанні. І я ўсё яшчэ не разумею, як, ну, калі гэты чалавек, які прайшоў папярэднюю рэгістрацыю, ён унёс даныя, якія даныя ён даў? Што гэта, відэа? Ён прыйшоў, зняў відэа? Так, ён, во-перше, запоўніў форму, куды далучыў фотаздымак свайго пашпарту. Так? Гэта Ігор Тур, у якога ёсць пашпарт Новай Беларусі фальсіфікаваны. Вось Ігор Тур прыйшоў, запоўніў форму, паказаў нейкую бумажку, якую ён вадой
фотошопе сляпал, записал відео з дапамогай. Зараз ёсць добрыя такія Ясно, праграмы, ясно. якія Елена, могуць ясно, хоць ясно. Тома Я на Круза гэта, я ж уже казав, ну не треба ігнорувати, не треба глядіти тільки на частку того, що я кажу. Я ж кажу, що форма прадугледжвае не толькі фотаздымак, але і тлумачэнне, чаму чалавек не можа атрымаць новы пашпарт беларускі, звычайны, ці ў яго няма грошай, каб атрымаць пашпарт новы Хто беларусі. акцэптуе гэтыя тлумачэнні, Пётр, канкрэтна нас Мы 5 чалавек, правяраем і хто праводзім. мы 5 чалавек камісіі. Давайте вызначым адказнага, давайте, допустим, окей, допустим, слушайте, это кто мы? Пётр, зараз нам Комиссия. пачнуць Комиссия. прысылаць выбарчыя суб'екты, я назначаю цябе Это наша адказным за праца. ідэнтыфікацыю выбарчых суб'ектаў. Ну, Я добре, пагляжу, могу як на ты себе, справішся з я гэтым. могу на себе взять Сотні гэта чалавек, задачу. а потым можна Э, казаць і пра 1000. Не, так, это наша праца, арганізаваць выборы, найлепшым чынам, так? Я ўжо давёў, што сапраўды, і трошку не Ты не адказаў на выконваем. пытанне, 2000 чалавек. Вот сёння казалі, 2000 чалавек перайшлі Елена, мяжу. Яны павінны прагаласаваць. Мы ушчемляем іх права. Еще Давай. раз, я скажу, 2000 гэта хутчэй за ўсё будзе некая бот-атака. Бот-атакі, Стоп. іх вельмі Стоп. проста. Калі мы вылічыць кажам, з што мы дапамогай, ущемляем права, гэта 2000. Калі мы кажам, што мы хочам апрацаваць, гэта ўжо не 2000, а 20. Як, скажем, змяняецца гэтая лічба? 2000, Елена, 2000, адкуль гэты лік? Адкуль ён узяўся? Сёння Сергей Шалыгін агучваў гэтую лічбу, і ты пагаджаўся з тым, што іх нашмат больш. Так язык уже з мінімальнай. Добра, я думаю, што справа ідзе на сотні, а не тысячы. То бок, давайте рэалістычна. Сотні То бок, людзей, так. Грамадская значнасць і сотні людзей, якіх мы ущеміў у правах, уже ўсё-такі сотні, не 1000 людзей, так? Я хочу зафіксаваць гэты момант. Мы кажам пра сотні людзей, якія не змогуць прагаласаваць. Ці варта уводзіць дадатковыя рызыкі і ресурсы, і браць на сябе адказнасць, якую мы не можам выканаць, а мы не можам абяцаць людзям, што наша верыфікацыя кампетэнтная, справядлівая, 100% будзе верная, і самае галоўнае, мы не можам галасаваць гэтым людзям, гарантаваць гэтым людзям, што іх голас пойдзе туды, куды трэба, таму што мы ручкамі умешаліся ў працэс. Дык вось дзеля соцень людзей мы зараз пойдзем на гэтыя рызыкі? Коллеги, Алена и Петр, я трымаю руку и прошу вас перед тем, как принять решение, ці вы жадаеце працягваць, давайте вызначымся з мэтай гэтай размовы. Калі мы хочам гэтыя дэбаты публічна правесці, стварыць шоу, атрымаць шмат лайкаў у YouTube, то можам працягваць, як яно ідзе. А калі мы хацім разабрацца па працэдуры, то можам мы гэтую дыскусію прызначым на нашу сустрэчу, дзе мы пабрэйнштормім, пашумім, узважым за і супраць. Проста вызначыцца, што мы робім, таму што я крыху згубіўся ў гэтым працэсе. Дзякуй. Алена, калі ласка. Могу адказаць на пытанне, Ярослав, нам сёння трэба прыняць рашэнне па скарзе. Гэта мэта. І мой запрос такі: глядзець на рукі, старшыня камісіі, не ўступаць у дыялогі без рук. Астатнім разам запытаю пра палажэнне па выбарах, якое мы не змяняем. І вось пункт пра тое, што выбаршчык праходзіць верыфікацыю на лічбавай платформе, пасля чаго яму надаецца доступ да таго, каб галасаваць. Пётр, караценька, я разумею, што ты бачыш гэты флоу, што мы папросту памяняем, наадварот зробім, бо мы не выконваем гэты пункт палажэння. Давайте читать, что написано на положении. Выборщик проходит верификацию на личбовой платформе, после чего ему надается доступ до голосования. Личбовая платформа это не отменяет того, что мы можем предугледеть ручную регистрацию, да, у некоторых и ручную верификацию, у некоторых ручное не значит онлайн. Онлайн это значит, что они заходят на единую онлайн-пляцоўку, да, где они голосуют, да, где и верификуются. Онлайн, там написано автоматично.
Не-не, Написано, но. пачакай, але верыфікацыя гэта ёсць усталяванне, ці мы разумеем, каго мы рэгіструем. То бок верыфікацыя, ну, зараз гэта Верыфікацыя. ручная, то бок мы глядзім, што мы верыфікуем такім чынам. Ці ты маеш на ўвазе, што мы загрузім фотаздымак і сістэма будзе верыфікаваць? Ну, не, мы ж уручную. Я кажу, то, что пункт гучыць, як выбаршчык праходзіць верыфікацыю на лічбавай платформе, да? Не напісана аўтаматычна, так? Гэта все без праблем арганізуецца таксама праз лічбавую платформу, единую, як напісана ў палажэнні. Якім чынам, калі ён не праходзіць верыфікацыю праз лічбавую платформу, у якой няма даных, чалавек загружае неведама што, у платформы няма з чым гэта параўнаць і якім чынам гэта адбываецца? Чаму гэта парушае палажэнне? У першую Ну, чаргу. гэта просто набор сказаў, на які адказваў Ярослав Рука. Да, коллеги, я думаю, что мы пришли в такую ситуацию. По-перше, у нас нема объективных дадзеных. З одного боку, люди, про якіх мы тут разважаем. Перш за ўсё, палітычныя зняволеныя, другое гэта люди, якія не былі палітычнымі зняволенымі, але потрапілі за мяжу без беларускіх дакументаў. А можа яшчэ ёсць такія, які без сапраўдных дакументаў знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Это тры розныя катэгорыі. Пра былых палітзняволеных мы ведаем лічбы, мы ведаем, як іх можна верыфікаваць інакш, нават калі яны яшчэ не маюць дакументаў еўрапейскіх. Ну, то бок, гэта адная працэдура. Другая працэдура та, якая была ўзнята непасрэдна Сергеем Шалыгіным. І тут у нас узніклі гэтыя споры, і па майму назіранню мы зараз не прыйдзем к адзінай выснове. У нас нават не хапае дадзеных, каб аб'ектыўных дадзеных, каб высветліць, пра якую колькасць патэнцыйнай, аб'ём патэнцыйнай працы мы кажам. Ну і астатнія катэгорыі, якія таксама могуць патрабаваць іншай формы верыфікацыі. Таму моя прапанова такая. Мне падаецца, мы не можам канчаткова адказаць на запыт Сергея зараз. Давайте абмяркуем гэта. Мы не маем права не адказаць, Ярослав. Мы павінны адказаць чалавеку на яго скаргу, больш за тое, іншыя пункты сённяшняга пасяджэння выцякаюць з нашага рашэння. Мы павінны прыняць рашэнне, і не прыняць яго мы не можам. Калі ласка, улічвайце гэта. Я просто прашу вас, каб усе разумелі, што адбываецца, якія далейшыя крокі. Алена, я думаю, все нормально з наступным. Сергей нам піша, што ён гатовы пачакаць. Мы не маем права. Окей, нам трэба тады высветліць, як мы можам працягнуць гэты тэрмін развагу, бо відавочна мы абмеркавалі розныя бакі, і вось вы з Пятром не прыйшлі да агульнага погляду, і што-то мне падказвае, што цягам наступных паўгадзіны мы не прыйдзем таксама. Таму я бы прапанаваў... Але мы будзем галасаваць усё роўна, Алена, калі ласка. Окей. Як я разумею, мы будзем вымушаны прагаласаваць усё роўна. Можа атрымацца так, наперад скажу, што ўсе ўстрымаюцца, то бок гэта ўжо будзе сітуацыя. І мне падаецца, Алена, тут я бы ўжо разглядала опцыі не прымаць рашэнне сёння, бо выглядае так, можам... Тады іншае рашэнне мы сёння таксама прымаць не будзем, так, Алена? І прымаць спісы выбарчых суб'ектаў мы таксама прымаць не будзем. Я просто, каб вы разумелі, што адбываецца, вы павінны сёння прыняць шэраг рашэнняў. Я пра іх нагадваю. Для мяне прыняццё рашэння, што мы не ведаем, як дакладна мы будзем верыфікаваць, бо гэта не толькі пералічаныя асобы, напрыклад, тое, што казаў Ярослав, гэта яшчэ і шмат беларусаў, якія згубілі беларускія пашпарты. Шмат беларусаў, у якіх было ВНЖ ўжо польскае, і згублены пашпарт, ці што яшчэ стала з гэтым пашпартам, то бок гэтых людзей шмат, чым былыя палітвязні, і тыя, хто нават перасякаў граніцу праз лясы. І гэта кор грамадзянскай супольнасці. Гэта ядро грамадзянскай супольнасці. І гэта праца вам верыфікаваць іх уручную і несці адказнасць за гэтую верыфікацыю, так? Я ўвогуле не лічу... Не, мы зараз кажам пра адказнасць, якую камісія ўзяла за правядзенне выбараў.
Окей, я лічу, што каментар пра 2000 удзельнікаў выбаршчыкаў ці 5000 выбаршчыкаў, ну гэта наша праца. Значыць, пазней будзе пытанне таго, што выбарчая камісія не прадуглядзела у рэгламенце сітуацыю, пры якой мы не маем шансаў апрацаваць даныя. Ну, у 2020 годзе было так. Калі будзе заблакаваны інтэрнэт, а такое таксама можа быць. Усе беларусы не змогуць прагаласаваць, якія ўнутры краіны, бо Лукашенко спужаецца выбару ў Коардынацыйную раду і адключыць інтэрнэт увогуле. То бок гэта таксама пытанне на прапрацоўцы і шмат якіх пытанняў на прапрацоўцы. І я таксама лабіюю зараз, калі мы вымушаны прымаць рашэнне, то можаш пазначыць, Алена, гэтую рамку, бо прыняць рашэнне зараз за тое, што мы задавальняем скаргу, гэта для мяне значыць, што мы ідзем да правайдара і маем дыскусію, ці можам мы ў гэтыя тэрміны верыфікацыю дадаць якую-небудзь, ці знесці тэрміны, зрабіць выбары галасавання. Такая дыскусія была, нагадаю. Так. Вы на ёй не Але я прысутнічалі? хачу, каб мы разумелі, за што мы галасуем зараз у гэтым рашэнні. То бок узгадніць, прыняць скаргу, як там, адобрыць скаргу. Калі мы задавальняем скаргу, Алена, то тая дыскусія, якая была ў прысутнасці чальцоў камісіі з Паўлам Лібера, я проста яе агучваю, гэта значыць, што мы аўтаматычна, прынамсі, пераносім тэрміны галасавання. Таксама гэта значыць тое, што мы вышукваем дадатковыя фінансавыя рэсурсы на тое, каб забяспечыць працу камісіі, правайдара. Окей, хто заўгодна. Хоць не трэба драматызаваць. Ну, Алена, наконт верыфікаваць тысячы гэта валіднае пытанне. Да? Па-першае, гэта можа быць складана, таму што сапраўды, ну, тысячу людзей хочаць. Хто гэты верыфікатар, Пётр? Хто гэты чалавек? Алена, ну, пачакай. Мы, камісія. Мы звычайныя людзі верыфікуем персанальныя даныя іншых людзей? Ну, так, мы верыфікуем па набору розных тэхнік. На тое, што яны тыя, кім яны з'яўляюцца, на тое, што яны абяцаюць галасаваць. Ну, мы ж казалі пра тое, што мы гатовыя былі па лізэку, напрыклад, прапусціць праз вясну, да, бо мы вясна верыфікуем. У якасці выбарчых суб'ектаў, Пётр, але не ў якасці галасавальшчыкаў. Ясно, ну яка розніца прынцыповая? Розніца прынцыповая, Пётр. Не, што ж, такая розніца прынцыповая. За выбарчы суб'ект несе адказнасць яшчэ і лідар спісу, і чальцы спісу, а чалавек, які галасуе, гэта ноунейм, які прыходзіць і аддае кудысьці свой голас. Вы ўвогуле разумееце, аб чым розніцу паміж адным і іншым? Ну, карацей, глядзіце, у меня есть яшчэ такое. Напрыклад, калі мы можам прадугледзець магчымасць адмесці. Напрыклад, мы гэта робім, і сапраўды здараецца спам-атака, да, і, допустим, сапраўды 100 тысяч у нас форм запаўняюць, і мы реально не можам усімі сучаснымі... Мы не можам не моч. Пачакайце, ну пачакай, Алена, ну можна яшчэ... Алена, і мы реально не можам вызначыць, якія з гэтых 10 тысячаў запаўнення формы былі ботамі, да, то бок, ну, ёсць розныя метады, напрыклад, па таймстампу, па часу, які запаўнялі. Можна будзе праверыць там тэкст, што ён з дапамогай AI зроблены, але мы гэта робім, мы пасоўваем вынікі падліку, да, але у нас ўсё роўна не атрымоўваецца вылічыць гэтыя аўтаматычныя запаўненні формы, ну, тады мы можам, як з крайні выпадак, проста глядзець магчымасць адмесці ўсіх людзей, якія праходзілі папярэднюю рэгістрацыю. То бок мы праходзілі, мы прапанавалі, але вот нашы ворагі там, да, допустим, ці нашы недабразычліўцы, так, яны аказаліся вельмі разумнымі, яны выдаткавілі вельмі на гэта шмат грошай, да, бо розныя взломы такія, да, это просто пытанне грошай. Калі бы іх там былі, ну, ясна, мільярды грошай на гэта, да, яны 100% бы гэтую сістэму звалілі. Ну, але тут пытанне, да, наколькі ў іх, колькі гэта будзе каштаваць, і ці будзе гатовыя... Я так разумею, усе папярэднія, то, што мы там прымалі тэхнічныя заданні, ввялі дыскусіі, прапановы з ліберам, яны, насамрэч, альбо былі не пачутыя, альбо былі не ўсвядомленыя. Такім чынам, гаспадарства, я ставлю на галасаванне. Алена, наконт лібера... Пытанне нумар 1. Задаволіць скаргу гаспадара Шалыгіна
па пункце першым праз індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не мае віда на жыхарства. Калі ласка, галасуйце, сябры камісіі. За пункт задаволіць скаргу спадара Шалыгіна, участкі дазволіць праз індывідуальную верыфікацыю. Гука няма. Выказвайцеся ў голас, калі ласка. Алена, у тебе не было гука на палове выказвання? Галасуем за пытанне нумар 1. Ці задаволіць скаргу спадара Шалыгіна ў пункце первым, дазволіць верыфікацыю, калі індывідуальную. Я не ведаю, што гэта значыць. Што гэта значыць індывідуальная верыфікацыя, калі чалавек мае від на жыхарства, не мае пашпарта. Задавальняем мы скаргу ў гэтай часткі ці Алена, не? есть две руки, ты бачыш, так? Так, выказвайцеся, галасуем. Пётр. Ну, по гэтым пытанню, конечно, просто пытанне, як мы сфармулюем гэтае пытанне на галасаванне. Так ці не? Пытанне Не, сфармулёвана спадаром ясна. Шалыгіным, так ці не? Адказы могуць быць так, не Да, ўстрымаўся. не трэба, нам не абавязкова цалкам выконваць яго скаргу. Не трэба цалкам задавальняць. Мы можам яе задавальніць толькі часткова. Так, на жаль, ці на жаль. Часткова. Дойдзем да другой часткі, калі іх першую не задаволім, можа другую задаволім. Гэтай часткі мы задавальняем скаргу спадара Шалыгіна па часткі верыфікацыі выбарачнай нейкай, ручной верыфікацыі, калі ў чалавека ёсць від на жыхарства. Задавальняем у гэтай часткі ці не? Калі ласка, выказвайцесь, Пётр. Ты задавальняеш? У гэтай частцы не задавальняем. Я галасую, каб памяць гэтай частцы Жуся. атрымаць прапанову Алены Прыходзько. Зміцер Фурманаў, калі ласка. Дозвольте, я выкажуся. Не дазваляем, камісія галасуе. Ну, Зміцер, калі ласка. Алена, у мяне рука, можна арганізацыйнае пытанне. Ці можаш ты зараз вывесіць увесь набор пытанняў ці радкоў, па якіх будзе адбывацца галасаванне? Тады камісія зможа зразумець, за якія радкі яна галасуе, ці задавальняе ці не, бо на якія радкі разбіта скарга будзе ўплываць на тое, як мы будзем галасаваць. Ну, дайте мне слово, я патлумачу. Сергей, камісія галасуе, і Не. вам слова няма. Алена, Выбачайце. калі ласка. Яшчэ я скажу, калі ласка, паважаныя чальцы камісіі, скарга спадара Шалыгіна тыдзень вісела, і у вас у всех быў час з ёй азнаёміцца і нават вывучыць на памяць. Калі ласка, я вывесіла ў чаце, чытайце. Зараз публічнае паседжанне, і я запрасіла, каб ты агучыла Алена Прыходзька, калі ласка. Я агучыла. Люди таксама Праз мусяць індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не Дякую. мае віда на жыхарства, агучыла тройчы. Галасуем за гэтае пытанне. Неправильно сформулировали. Я звертаю свою скаргу допусків громадян. І як варіант, я три варіанти розвиття подій. Спадар Сержик, вас не чутно, у вас гук пропадае. Сергей, па-першае, не чутно, па-другое, я думаю, што нам ужо сапраўды патрэбна гэта вырашыць на ўзроўні паміж сабой. Нам трэба зняць цытаты і прагаласаваць па пунктах вашай скаргі. Дякую. Значит, моя чарга, як я разумею. Я по першому пункту значит, галасую, што не задаволіць гэты зварот, ці скаргу, як не ведаю. Дякую. Мирослав. Я не разумею, у чым менавіта працэдурна палягае гэтая прапанова, таму я галасую супраць. Алена. Пункт праз індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не мае віда на жыхарства, гэта всего два пункта, супраць яго, але лічу, што працэдурна-выбарчая камісія мусіць, і старшыня камісіі мусіць удакладніць рэгламент, па якім можа быць прымацца удакладненне да пытання пасля дыскусіі, прымаць з папраўкай. Ва ўсіх парламенцкіх структурах гэта ёсць. Калі мы працавалі дыскусію, то можа быць папраўка. Гэта нармальная опцыя. Але калі мы вымушаны галасаваць па такой фармулёўцы, то галасую супраць.
Я таксама галасую супраць і тады з улікам таго, што ты сказала, прымаць з папраўкай якой. Тут было некалькі пажаданняў, то бок верыфікацыя грамадзян праз віды на жыхарства і ручная верыфікацыя ў выпадку, калі ў людзей няма дакументаў увогуле. Вось две такія опцыі. Ну і яшчэ як прапанова была ад спадара Шалыгіна у выпадку, калі мы не можам задаволіць гэтыя моманты, перанесці выбары. Вось гэтыя тры асноўныя тэзы, якія гучалі, па якім нам сёння трэба прыняць рашэнне і ці задаволіць гэтую скаргу часткова, ці задаволіць яе цалкам, ці задаволіць з нейкай папраўкай, тады гэта папраўка нейкім чынам павінна гучаць. Вось зараз мы прагаласавалі за тое, што участкі прымаць віды на жыхарства мы не гатовы. Правильно? Так, пераходзім да іншай. Галасуем за тую частку, дзе прапануецца праводзіць верыфікацыю ручным, не ведаю, як правильно сфармуляваць, і нейкім індывідуальным ручным спосабам, калі у чалавека няма віда на жыхарства, няма пашпарта, не ведаю, што ёсць. Я не ведаю пра зручную верыфікацыю. Тут я не ведаю, як ставіць пытанне, за што галасаваць. Ну, давайте, калі ласка, Пётр першы. Так, ёсць прапанова. Можна паставіць пытанне так. Дазволіць галасаваць праз індывідуальную верыфікацыю ў асаблівых выпадках пры наяўнасці абгрунтавання, немагчымасці атрымання пашпартоў для таго, каб прагаласаваць з імі ў аўтаматычным рэжыме, пры наяўнасці фотаздымку пашпарту, і калі гэта не прывядзе да пераносу выбараў. Так пашпарту няма. Калі пашпарт ёсць, то навошта гэта ўсё? Фотаздымак можа быць пашпарту. Пашпарту няма, але можа быць фотаздымак пашпарту. Алена? Я разумела з гэтай дыскусіі такія кейсы пры ўдакладненні калегаў, што ёсць кейс, калі няма аніякіх дакументаў, ёсць фотаздымак беларускага пашпарту, які прымаецца. Ёсць кейс, калі ёсць від на жыхарства якой-небудзь краіны, то бок які-небудзь дакумент ёсць. Гэта два юзкейсы. Таму я хачу зразумець, за што мы галасуем. Кейс, калі верыфікацыя па віду на жыхарства, гэта значыць, што мы прымаем від на жыхарства, яго верыфікуем, тут не ўдакладняецца, як мы верыфікуем гэта, але мы прымаем. За гэтае пытанне мы яшчэ будзем галасаваць, так? Толькі што супраць прагаласавалі ж. Не, я прачытала пытанне, якое я не разумею, якое ты выставіла, Алена, на галасаванне. Я зачытала яго. Я галасую. Пункт 1. Праз індывідуальную верыфікацыю. Ён вісіць у чаціку. Праз індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не мае віда на жыхарства. Я зачытала гэты пункт і сказала, я загаласую супраць. Вывешана 2 пункта. Таму я зараз і не разумею, чаму рэзюмэ гэтага выйшла, што мы прагаласавалі супраць другога пункта. Можна ўдакладніць яшчэ раз, якія пытанні. Бо я, напрыклад, хачу прагаласаваць за тое, каб мы прымалі від на жыхарства. Я лічу, што гэта можна будзе зрабіць. Мы чулі Паўла Лібера, змясціўшы тэрміны галасавання, ці павелічыўшы бюджэт, ці яшчэ што-небудзь. І мне падавалася, што калі я сказала пункт 1, я галасую супраць, і я зачытала гэты пункт, то я галасавала супраць пункта. Я яго проста не разумею, гэты пункт. А пункт 2 я разумею. І магу па яму галасаваць. Я магу задаць пытанне, а чаму камісія пра гэта даведалася зараз, а не калі было абмеркаванне ўдакладнення тэхнічнага задання і абмеркаванне таксама таго, што мы пагадзіліся не прымаць віды на жыхарства? Чаму зараз гэтае пытанне ўзнікла ў такім рэчышчы? Калі мы зараз маем такі дыялог як учительніца і вучаніца, то я кажу як вучаніца. Я чытала гэтае пытанне, я 4 разы запытала ў Петра, каб ён удакладніў, я зразумела, што маецца на ўвазе пад індывідуальнай верыфікацыяй. Я пачула тлумачэнні, я задала да старшыні камісіі, да Алены Прыходзька, запыт, ці можам мы сфармуляваць, ці удакладніць пытанне, бо я зразумела Петра Меркелава, што ён можа унесці карэктыроўку ў першы пункт галасавання, што маецца на ўвазе пасля гэтай дыскусіі.
Ну, Не, я зараз не про гэта, я про тое, што калі мы абмяркоўвалі, я зараз не пра сённяшняе нават это, што калі мы зацвярджалі тэхнічнае заданне, калі мы абмяркоўвалі у тым ліку з Паўлам Ліберам магчымасць прымаць від на жыхарства, ты, Алена, прысутнічала на гэтых пасяджэннях, і гэтае пытанне у нас не ўставала. Чаму яно ўстала менавіта зараз? Мне вось цікава. У такім рэчышчы ты кажаш, што прымаць. Гэтае пытанне ў нас уставала, гэтая дыскусія на гэты састаў была з Паўлам Ліберам. Мы пачулі аргумент, што мы не паспеем, мы як правайдер, рэалізаваць тэхнічную платформу для галасавання, таму пакідаем пашпарт Новай Беларусі і пакідаем пратэрмінаваныя ці не пратэрмінаваныя беларускія сіненькія пашпарты. Так, што змянілася з таго І часу? мы вырашылі, прагаласавалі, што окей, нават не галасавалі. Давайте зараз запусцім працу, аддадзім тэхнічнае заданне у мінімальным наборе дакументаў. Пасля гэтага нам прыйшла скарга, мы пачулі аргументы, мы пачулі довады, мы выслухалі шмат аргументаў і ідэй ад Петра, і зараз вось у мяне зменьваецца То бок ты змяніла рашэнне, таму што сёння ты пачула тыя аргументы, якія дагэтуль ты не чула. Яны не былі, не гучалі раней ні ад Петра, ні ад нікога ад чальцоў камісіі. Сёння ты пачула новы аргумент. Так я разумею, правильно? Калі ты хочаш пачуць маю матывацыю, то я пачула аргументаў шмат, і проста не лічу дарэчным гэтую дыскусію, дыялог наш, але калі мяне пытаюць, окей, я пачула аргументы раз, мне не падабаецца тое, як адбываецца гэта пасяджэнне. Мне падаецца, што мы зараз у гэтым працэсе Трыва выбараў. Не, мы зараз у гэтым працэсе пасыпаліся як выбарчая камісія у працэсе прыняцця рашэння. Гэта выглядала як дыялог, беседа, выкрычыццё, і гэта не выглядае структурна, празрыста. І калі гэта, то бок, вось мне зараз задаюць такія пытанні. І мне падаецца, што лепш узяць больш часу, каб прапрацаваць гэтае пытанне. Я разумею, што гэта адказнасць будзе выбарчай камісіі, гэта 90% будзе значыць, што мы здвигаем тэрміны выбараў у Коардынацыйную раду, каб прымаць больш дакументаў, але мой адзін з галасоў, так, я вось яго так аддаю. Але яшчэ раз, я хочу пра пытанне, то бок тут няма падкавырак. Пытанне было адно і другое, я не зразумела, ці мы першае памянялі ці не, я прагаласавала пакуль што па першым. Окей, давайте... Можно наступное? Хотел сказать Елене, что, по-моему, все-таки довольно продуктивное на данный момент посещение, уже 11:40, и мы, как минимум, по-моему, вызначились, да, так, что мы не можем цалком задовольнить, да, скаргу Сергея. Вось. Яшчэ раз тут я адрэагую на гэтую прапанову пераносіць. Я таксама не хачу пераносіць, не хацелася пераносіць выбары. Вот, я думаю, што і таму я прапаную, вот, і, в прынцыпе, мы ўжо прагаласавалі па першаму пункту, да. Хаатычна, не хаатычнае паседжанне, у нас мы працуем бясплатна, у нас грамадская справа, у нас іншыя заботы, і як бы, як ёсць, да. И онлайн паседжанне гэта не цирк, да? Гэта просто стрім, да? Вось, а таму прапаную просто на другого пункту, вот як вам такі пункт, Алена, напрыклад, Прыходская мае на ўвазе. Як тебе такі пункт? Дазволіць, да, яшчэ раз, зыходзячы, да, з таго, што па палажэнні права маюць грамадзяне Беларусі, і ім павінны быць нейкія шляхі прадастаўленыя, да, і з улікам такого, што, в прынцыпе, 90 евро даволі шмат, вялікі сэнс, вот такі ўфармулёўцы. Дазволіць індывідуальную верыфікацыю, да, у асаблівых выпадках, ці як бы часткова, ці як бы ім, да, праз онлайн-платформу пры наяўнасці абгрунтавання, пры наяўнасці фотаздымку пашпарту, і калі гэта не прывядзе да пераносу выбараў. Бо калі мы зараз ідзем, прымаем рашэнне, вяртаемся да каманды тэхнічнага правайдера, і ён кажа, што мы не можам гэта рэалізаваць без пераносу выбараў. Тады, на жаль, мы не рэалізуем, і, на жаль, скарга як бы атрымоўваецца, не была задаволенай у большай частцы. Але як мінімум мы можам паспрабаваць, да? Калі гэта будзе магчыма, такая рэч, да, без пераносу выбараў, да, вот пры наяўнасці фотаздымку пашпарту,
Пры наяўнасці абгрунтавання. Абгрунтаванне это значыць, што ўсе гэтыя дадатковая інфармацыя пра адкуль ліст з Волка Каліновскага или ліст з вясны, да, у асаблівых выпадках, да, вось, мы можам яшчэ зрабіць папраўку, да, зрабіць папраўку пра тое, што калі гэты шлях верыфікацыі прыводзіць, ну, калі мы сутыкаемся з нейкай бот-атакай ці нешта такое, то мы просто все гэтыя галасы і не можам вычленіць аўтэнтычныя галасы, да, тады мы просто все адмятаем. Коллеги, я вас прошу зараз не выдумлять формулировки. Я специально зайшла ў скаргу Сергея Шалыгіна. Вы, вось гэта апошняя цытата, гэта дакладная цытата з яго ліста. Таму мы будзем галасаваць за тыя пытанні, якія сфармуляваў чалавек у сваёй скаргі, і не будзем прыдумваць свае формулёўкі. Я вас прашу. Мы галасуем па скаргі, з якой чалавек да нас звярнуўся, па тым фармулёўкам, якія ў ёй адзначаны. Яшчэ раз прашу зайти ў чат, азнаёміцца з гэтымі фармулёўкамі. Калі вы мне не давяраеце, зайдзіце ў тэчку, знайдзіце скаргу спадара Шалыгіна са скрынамі і з тэкстам, калі вы гэтага не зрабілі цягам тыдня. Азнаёмцеся з ёй і давайте прагаласуем па скарзе, а не па тым, як мы штосьці разумеем, уяўляем, сцэнары, якія мы сабе прыдумваем, меркаванні, якія мы там хочам ці не хочам выказваць, а канкрэтна па існасці гэтага пытання. Згодны? Тады стаўлю першае пытанне на галасаванне. Ці задавальняем мы скаргу спадара Шалыгіна у часткі, якая гучыць наступным чынам? Праз індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не мае віда на жыхарства. Задавальняем ці не задавальняем? Калі ласка, выказвайцесь. Ярослав. Супраць. Алена. Я уже голосовала по этому пункте супраць. Пётр. Устрымліваюся. Зміцер не чутно. Зміцер, А я не казаў пакуль, я чакаю, калі дазволіце, значыць, я таксама супраць. Дзякуй. Дзякуй. Такім чынам, па першым пункце, я таксама супраць. Такім чынам, па першым пункце 4 чалавекі прагаласавалі супраць, 1 устрымаўся. Фіксуем. Пераходзім да галасавання па другой фармулёўкі. Праз верыфікацыю па віду на жыхарства. Калі ласка, Ярослав. Прошу прабачыць, але поўная фармулёўка пра верыфікацыю па віду на жыхарства пры немагчымасці рэалізацыі разглядзець перанос выбараў. Гэта поўная прапанова. Я думаю, што гэта я думала трэцім пытаннем гэта ставіць, таму што перанос выбараў гэта, мне падаецца, асобнае пытанне. Ну, я думала трэцім выдаляць. Ну, яно вынікае з двух іншых. Ну, ок, можам зараз. Я думала, перанос выбараў гэта тут акурат вельмі істотная тэма, я б яе просто асобна прагаласавала. Я б хацела пачуць меркаванне калегаў і каб кожны выказаўся, потому што гэта вельмі істотнае пытанне. Калі вы не супраць, то я б яго асобна вынесла на галасаванне сёння. Тады яшчэ удакладніць. Это тычыцца толькі тых групаў патэнцыйных выбаршчыкаў, якія пералічаны ў Сергея ў скаргі, так? Бо ёсць яшчэ, мы узгадвалі некалькі разоў былых палітычных зняволеных. То мы тут пра гэта не кажам, правильно? Ну, мы скаргу зараз разглядаем і галасуем канкрэтна па скарзе і па тым, што ў ёй азначана, а не увогуле па ўсім, што магчыма на белым свеце. Окей, тады супраць. Алена. Я голосую за. Я хотела удакладніць для Ярослава, калі мы ўжо будзем прымаць віды на жыхарства, калі мы сумеем прымаць віды на жыхарства тэхнічна, то ўжо ўсё адно, чые гэта від на жыхарства, то бок і палітзняволеных былых, і усіх тыпаў. Алена за, Пётр. Супраць.
Зміцер? В даному випадку, здається, устримаюся. Устрымаўся. Я супраць. Такім чынам за другое пытанне прагаласаваў 1 чалавек за, 2 устрымаліся і 2 супраць. Ставлю на галасаванне трэцюю частку, якая ўтрымліваецца ў скарзе спадара Шалыгіна. Пры немагчымасці рэалізацыі дадзеных правоў, маецца на ўвазе правы выбаршчыка, права прагаласаваць. Прашу разглядзець магчымасць пераносу выбараў да моманту рэалізацыі такой магчымасці. То бок, калі, я так разумею, момант рэалізацыі не настане, то і выбараў таксама, так? Для ўсіх грамадзян. Ну, як гэта разумець? Пры немагчымасці рэалізацыі перанос выбараў да моманта, калі такая магчымасць настане. Галасуем за вось гэтую фармулёўку і магчымасць пераноса выбараў да моманту, калі такая магчымасць прагаласаваць усім, ну, прынамсі, 2 адзначаным катэгорыям, за якія мы ўжо вышэй галасавалі. Калі ласка, Ярослав. Я за. Алена? Падтрымліваю. Пётр? Ну, я супраць пераносу выбараў. Там пытанне разглядзець. Гэта не імператыў. Не, я зараз прагаласую супраць, просто поставлю меншае пытанне. Я все ж таки лічу, што, ну, калі мы галасуем, я галасую супраць пераносу выбараў. Зміцер? За разгляд. Дякую. Я галасую супраць. Такім чынам, за разгляд магчымасці пераносу выбараў прагаласавалі 3 чалавекі за і 2 чалавека супраць. Ну, окей. Зафіксавалі, у пратаколе гэта адзначым. І скажыце, калі ласка, тут яшчэ у нас Сергей Шалыгін прысутнічае? Да, прысутнічаю. Сергей, вы штосьці хочаце дадаць да таго, як адбылося галасаванне і да самого яго працэса? Ці чутно Па мяне? вашых пытаннях. Я не ведаю, магчыма, як Алена казала, мы згубілі вот эту стужку, але я у сваёй скарзе звяртаў увагу менавіта пра удзел грамадзян. І тыя 3 пункты это былі мае прапановы, як магчыма гэтым грамадзянам удзельнічаць. Я фокус ставіў на удзеле грамадзян. Вы зараз абмяжоўваеце удзел грамадзян у выбарах. У мяне ўсё. Дзякуй, вялікі Сергей. Да, Пётр? Давайте працягваць паседжанне. Скаргу разгледзелі. Скаргу разгледзелі. Як разгледзелі? Ну, фармальна разгледзелі, да? В прынцыпе, фармальна далі... Нават у некаторых пунктах часткова задаволілі. Калі ўлічваць, што голад старшыны ідзе як вырашальны пры парытэце, то... Ну, карацей, давайте зараз па зместу, а не па форме, да? Что кажа, што ёсць катэгорыя людзей, ну, і калі мы яшчэ раз паглядзім на всю сітуацыю. Палажэнне КР кажа... Не, мы ўжо закрылі гэта пытанне, Пётр. Мы ўжо прысядалі ў Алену. Ты, можа быць, я б таксама паставіў на... Ну, ставіў на галасаванне... Мы рухаемся па павесткі, у Алены рука, і далей пераходзім да пытання, калі... Поставіць у канцы можна будзе. Ці зараз я поставіць на галасаванне. Пётр і чальцы камісіі, у меня прапанова. Мы разглядзелі скаргу, калі мы хочам яшчэ раз абмеркаваць нешта і, не ведаю, перайначыць тэхнічнае заданне, то мы можам рабіць гэта на парадку пасяджэння, але не ў межах скаргі, то бок не трэба зараз у межах скаргі
яшчэ раз попытаться поставить на голосование яшчэ-небудзь якое-нибудь пытанне. То бок пасля гэтага пасяджэння ўжо ў рабочым парадку, не ў межах скаргі. Ну, я со своего боку добавлю, что решение по вашей скаргі, Сергей, будзе аформлена ў пісьмовым выглядзе за подпісам, будзе вам накіравана, і таксама у вас будзе магчымасць абскардзіць гэтае рашэнне. Ну, вам у лісце паведамяць і працэдура абскарджвання і далейшыя ваши крокі, калі вы палічыце вартым гэта рабіць. А мы пераходзім тады да наступнага пытання. Рашэнне аб зацвярджэнні датаў галасавання і рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў. Папярэдне былі прыняты такія тэрміны, што мы прымаем ад выбарчых суб'ектаў дакументы з 10 сакавіка па 31 сакавіка. І менавіта вось на гэтай часткі пасяджэння мы павінны былі разглядаць і прыняць рашэнне аб зацвярджэнні. З боку выбарчай камісіі ўжо падрыхтавана ўсё для таго, каб прымаць. Таксама гэта ёсць у графікі, таксама гэта ёсць у узгодненых з усімі бакамі тэрмінах і дакументах. І я зараз стаўлю тады пытанне аб тым, каб прызначыць галасаванне па выбарах. Выбачайце, зараз я ставлю пытанне аб тым, каб зацвердзіць даты рэгістрацыі, даты прыёму дакументаў ад выбарчых суб'ектаў. Але тут ёсць такі важны момант, які я лічу вартым адзначыць, таму што калі хтосьці з чальцоў камісіі не ўпэўненыя ў тым, што тэрміны выбараў тыя, пра якія мы дамаўляліся папярэдне, адзначаны, то магчыма, вы таксама лічыце вартым не прымаць дакументы ад выбарчых суб'ектаў зараз, таму што працэс прыняцця дакументаў ад выбарчых суб'ектаў наўпрост завязаны з датай галасавання і за ўсімі іншымі працэдурнымі пытаннямі, якія пачнуць адбывацца з момента прыняцця спісаў на разгляданне. Таму, калі ласка, калі вы будзеце галасаваць за гэтае пытанне, улічвайце гэты момант, каб усе ўсведамлялі, якое рашэнне прымаецца і якія наступствы яно за сабой выклікае. Нагадаю, што даты прыняцця дакументаў ад выбарчых суб'ектаў папярэдне былі прызначаны на 10 сакавіка, з 10 сакавіка па 31. Мы меркавалі пачынаць прымаць дакументы ад выбарчых суб'ектаў. Скажыце, калі ласка, калегі, ці згодны вы зараз з гэтымі тэрмінамі? Ярослав, калі ласка. У меня два пытання на удакладненне. Першае, Зміцер там удакладняў, і вось я б хацеў таксама да яго далучыцца. Папярэдняе галасаванне, апошняе, тычылася прапановы Сергея Шалыгіна разглядзець магчымасць пераноса. Не за перанос, а за разгляд магчымасці пераноса. То бок, гэтае рашэнне аб пераносе яшчэ не прынятае. Ну і варта было б яго разглядзець сапраўды. Па-другое, удакладняючае таксама пытанне, і гэта, спадарня Алена, менавіта да вас. Калі ласка, нагадайце, ці можам мы тэарэтычна, не парушаючы ніякіх палажэнняў, заўтра абвесціць прыём дакументаў ад выбарчых суб'ектаў, але потым, калі можа так стацца, разгледзім і перанесем дату галасавання, то проста гэтыя дакументы трымаць. Ці іх прыйдзецца тады адмяняць і потым перасабіраць зноў. Проста ці парушаем мы тут якую-небудзь працэдуру пры такім раскладзе. Калі вы памятаеце гэтыя пункты палажэння, бо я так навскідку не памятаю. Ці зразумела пытанне? Я зразумела пытанне. У палажэнні аб выбарах ёсць тэрмін 40 дзён, які адзначаны для падачы дакументаў выбарчых суб'ектаў, якія яны
павінны прытрымлівацца. А таксама я раю ўсім чальцам выбарчай камісіі вельмі дакладна прачытаць палажэнне аб выбарах і рэгламент працы выбарчай камісіі. Гэта дакументы, якія рэгулююць нашу з вами працу, нашы з вами стасункі. І каб наперад не ўзнікалі пытанні і кансультацыі павінна даваць вам не старшыня камісіі, а кожны з вас павінен авалодаць пэўнымі кампетэнцыямі уласнаруч. Калі ласка, Алена. Ну, моя трактоўка па пытанні, які задаў Ярослаў, калі мы пачнем прыём дакументаў, але падоўжым тэрмін прыёму дакументаў, то мы выконваем рэгламент падаўжэннем тэрміну. То бок мы не зносім тэрмін, але падаўжаем тэрмін. Мы выканаем рэгламент. Я так. Алена, мы не выканаем палажэнне аб выбарах, і таксама мы паставім каардынацыйную раду ў такое становішча, што ім прыйдзецца нешта рабіць з тымі мандатамі, якія ў іх будуць пратэрмінаваныя. Вы увогуле, я яшчэ раз звяртаюся да вас, разумееце, колькі розных наступстваў нясуць вашыя рашэнні. Ці кожны крок трэба тлумачыць з нуля. Мы з вами працуем месяц, спадарства. Месяц. За месяц вывучыць палажэнне і рэгламент аб выбарах з тэрмінамі і наступствамі. Мне падаецца, гэта нескладаная задача. Нават для людзей, якія працуюць бясплатна. Калі ласка. Ярослаў, можаш удакладніць, ці правільна я разумею твоё пытанне, што калі мы пачнем прыём дакументаў выбарчых суб'ектаў ужо заўтра, то бок з 00:00 10 сакавіка, і вырашым, што мы зменім тэрмін на падаўжэнне, дакладна на падаўжэнне тэрміну, такая опцыя, ці гэта значыць, што мы парушаем рэгламент? Да, я пытаюсь праз гэта знайсці магчымасць задавольніць гэты запыт Сергея Шалыгіна, бо мне асабіста падаецца, што это можа тычыцца не толькі таго, аб чым ён там просіць, а проста у нас ёсць падставы разглядаць гэтую тэму магчымага пераносу выбараў. Просто шмат пытанняў ужо копіцца, і мне падаецца, рызыкі таго, што мы не паспеем якасна гэта зрабіць, растуць. І нам патрэбна мець больш прастору для манёвра. Таму я шукаю гэтую абхадную лазейку, там, якое-небудзь падаўжэнне. Ну, я думаў пра тое, якое ты агучыла. Можа быць, ёсць і нейкія іншыя. Выбараў прызначае каардынацыйная рада спадарства, аб чым мы з вами зараз размаўляем. Дату выбараў прызначыла каардынацыйная рада. Чаму зараз я павінна аб гэтым вам нагадваць? Скажыце, калі ласка. Алена, вельмі проста, таму што каардынацыйная рада, прызначыўшы дату выбараў, не падрыхтавалася да таго, каб іх правесці ні нашымі сіламі, ні якімі-небудзь іншымі. Дагэтуль не вырашаны цэлы шэраг пытанняў там, аб матэрыяльна-тэхнічным забеспячэнні, аб тым, як будзе пабудавана платформа. Сергей пачаў з таго, што мінулы склад каардынацыйнай рады не займаўся гэтымі пытаннямі. 2 гады, не год, як папярэдні склад, а 2 гады не займаўся гэтымі пытаннямі. Таму, калі каардынацыйная рада прызначыла дату выбараў, мы можам паставіць перад імі пытанне аб тым, што каардынацыйная рада і перанесла гэтую дату выбараў. Пакуль што я не меў часу, мне не хапае прадумаць, як гэта працэдурна, працэсуальна правесці. Але мне падаецца, само па сабе пытанне і прапанова можа быць правільным. Бо, мы ж ўжо бачым, што ў нас не вырашаны базавыя пытанні, і мы будзем як-то накручваць, павялічваць аб'ём хаоса кожны раз, калі будзем сутыкацца з такімі сітуацыямі. Адно чапляецца, як вы правільна пазначылі, адно чапляецца за другое. І лепей было б, на мой погляд, як-то дёргнуць стоп-кран раней, чым пазней.
хаця б разгледзьце такую магчымасць. Яшчэ раз, працэдурна пакуль не ведаю, як гэта магчыма, но тут ужо пытанне не ў тым, што сказаў Сергей. Мы ведаем, што у нас цэлы шэраг такіх пытанняў. Алена, калі ласка. У мяне некалькі заўваг, Алена, да твайго каментара пра тое, што дату выбараў прызначала Координацыйная рада. Координацыйная рада дала нам мандат, вызначыла состав камісіі і абазначыла, што мы вызначаем парадак правядзення выбарчай кампаніі, і мы з вами вырашылі і зразумелі, які графік правядзення гэтага выбара і анансавалі. То бок гэта мандат выбарчай камісіі. Нягледзячы на тое, што Координацыйная рада вырашыла папярэдне даць гэтыя тэрміны публічна, толькі галасаванне. Координацыйная рада не давала таймлайн усёй выбарчай кампаніі, усіх выбараў. Галасаванне гэта толькі частка гэтых выбараў. Координацыйная рада назначыла, і мы пацвердзілі гэта. Ужо было гэта на публічным пасяджэнні. Мы сказалі, што так, мы бяром на сябе адказнасць, каб зрабіць выбарчую кампанію усю ў такія тэрміны. Мы апублікавалі гэты дакумент. Гэты дакумент публічны. Другое пытанне. Калі мы кажам пра пытанне, якое ставіць перад намі старшыня Алена Прыходзька, прагаласаваць за рашэнне, за дакумент, за парадак, я не бачу зараз нічога у тым, што мы прагаласуем і праз 1 гадзіну пачынаецца прыём дакументаў выбарчых суб'ектаў, і калі ты бачыш, Алена, парушэнне рэгламенту, палажэння о выбарах, скажы, бо я открываю і бачу, што пункт 6.2 дакументы падаюцца ў камісію не пазней 40 дзён да пачатку галасавання, то бок выбаршчыкамі. Ёсць таксама пункт пра камісія выносіць канчатковае рашэнне па спрэчках аб рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў не пазней як за 30 дзён да пачатку галасавання, і больш я не бачу ў палажэнні па выбарах, якое мы не хочам парушаць, рэгулюючых тэрмінаў. Але пункт першы, што я сказала, што мы самі сказалі ўжо публічныя тэрміны. То бок, калі мы шукаем якія-небудзь шляхі, каб далей занимацца пошукам шляхоў прымаць дакументы і бла-бла, ўсё, што казаў Ярослаў, то мне падаецца, што мы не парушаем палажэнне, адказваючы на гэта пытанне. Калі ты бачыш, што мы парушаем, то ткні зараз. Але мне падаецца, што не, мы можам так зрабіць, што мы падоўжым тэрмін прыёмкі выбарчых суб'ектаў. Ну, я бы раіла галасаваць увогуле па гэтым пытанні. Ну, і, можа, трэцяя заўвага, што гэта не пытанне разгляду скаргі, я салідарна з Ярославам, скаргі Сергея Шалыгіна зараз. Я нагадаю, тое, што я нагадвала раней, у нас не было ў мяне і ва ўсіх нас шмат пытанняў, якія не прапрацаваныя зараз у гэтым працэсе. Напрыклад, назіранне, яшчэ буду казаць пра гэта. Напрыклад, умовы, пры якіх выбары не лічацца сапраўднымі. Гэтыя умовы могуць быць, напрыклад, я лічу, што выбары не будуць сапраўднымі, калі будзе блэкаут па інтэрнэту. Ніхто з Беларусі не зможа прагаласаваць, напрыклад. Ці калі платформа, штосьці здарыцца, што не вытрымае DDoS-атакі. І у нас будзе больш за 60% непрынятых выбаршых. Напрыклад, гэта генерацыя зараз ідэй. То бок яшчэ шмат пытанняў, якія мы будзем прапрацоўваць, і пры гэтым я лічу, што мы узгаднілі таймінг выбарчай кампаніі, мы яго апублікавалі, мы рухаемся ў ім, і мы робім усё, каб выканаць найлепшым чынам, і калі не ведаю, праз 2 дні, напрыклад, мы прыйдзем да таго, што мы нешта не ўлічылі, то ў нас ёсць яшчэ шлях, каб задацца пытаннем, ці трэба нам зносіць тэрміны, бо мы не можам выканаць, напрыклад, палажэнне па выбарах. Усё, дзякую. Ставлю на галасаванне пытання аб тэрмінах па прыняццю дакументаў ад выбарчых суб'ектаў. Папярэдняя дата была з 10 па 31 марта. Калі ласка, галасуем за гэтае пытанне. Ці прымаем мы гэтыя даты, зацвярджаем гэтыя даты, ці не зацвярджаем? Калі ласка, Ярослаў. Зацвярджаем. Алена. За. Пётр. Падтрымліваю. Зміцер.
Таксама за зацвярджэнне. Дзякуй. Я таксама за зацвярджэнне тэрмінаў па прыняццю дакументаў ад выбарчых суб'ектаў. Такім чынам, з 10 сакавіка з 0:01 па мінскім часе, гэта ўжо дакладна хутка, літаральна там праз гадзіну, выбарчыя суб'екты змогуць дасылаць свае дакументы. І тут трэба мне адзначыць наступнае. Калі ласка, паважаныя выбарчыя суб'екты, вельмі дакладна знаёмцеся з палажэннем па выбарах, у якім прапісана, якія дакументы, у якой паслядоўнасці выбарчая камісія будзе ад вас чакаць. Ну, па-першае, адмоўлюся, што няма такога дакладнага абмежавання, якім чынам вы можете дасылаць. То бок ёсць два шляха. Вы можете дасылаць на афіцыйную пошту, якая пазначана на афіцыйных старонках Коордынацыйнай рады, у тым складзе, які пералічаны ў палажэнні аб выбарах, альбо вы можете дасылаць свае дакументы праз форму, якую мы вам прапануем. Ну, як па мне, дык гэта проста зручней рабіць, таму што калі вы будзеце рабіць гэта праз пошту, то вам там, напрыклад, пагаджэнне з мемарандумам, які дэкларуе каштоўнасці, трэба будзе дасылаць асобным лістом падпісаным. Калі вы зробіце гэта праз Google форму, то не трэба асобным падпісаным лістом, проста трэба адзначыць галачку. Ну, гэта такая парада, але яшчэ раз скажу, у вас ёсць права накіроўваць дакументы як заўгодна. Першым мы чакаем, што першымі мы чакаем, што накіроўваць дакументы на адрас выбарчай камісіі будуць лідары спісаў. І ўсё ж такі агучу, калі ласка, паважаныя лідары спісаў, якія дакументы мы ад вас чакаем? Каб ваш выбарчы суб'ект, спіс, меў сваю назву. Калі вы ідзеце ў асобным статусе, то бок проста асобнае згуртаванне, гэта адно. Калі вы частка фракцыі, альбо палітычнай партыі, альбо кааліцыі з некалькіх аб'яднанняў, то яшчэ дадаткова патрабуюцца рашэнні устаноўчых камітэтаў вашых партый альбо вашай групы, якая вас дэлегуе. Калі гэта проста спіс сфармаваны людзьмі, якія вылучылі свайго лідара, гэтага не патрэбна. Далей мы чакаем ад вас ваши кантактныя даныя, то бок e-mail актуальны, які вы правяраеце, на які вы адказваеце, і пажаданы тэлеграм-канал для афіцыйнай камунікацыі. Ваше прозвішча, імя. Далей ваша палітычная праграма тэрмінам не менш, чым за 2 гады, як цягнуцца паўнамоцтвы вашай кадэнцыі. Таксама вы павінны пагадзіцца з прынцыпамі выбарчай кампаніі, якія азначаны ў палажэнні аб выбарах. Гэта мемарандум, які дэкларуе каштоўнасці. Ну і там асноўныя прынцыпы аб прызнанні уварвання России супраць Украины, ну и непризнание выборов 2020 года, дакладней признание их сфальсификованными. Таким чынам вы яшчэ паралельна пагаджаецесь выконваць і этычны кодексы нормы падчас агітацыі і забяспечваць меры бяспекі удзельнікам вашых кампаній. Тут акцентую вашу увагу, паважаныя лідары спісаў, калі ласка, інфармуйце чальцоў вашых спісаў у тым, што прымаць удзел у выбарах у Коордынацыйную раду у складзе чальцоў гэта небяспечна. За гэта пераследуюць у Беларусі. Важная частка. Праверьте, калі ласка, якім чынам складзены ваши спісы. Павінна быць выканана норма гендерная, каб 40 асобаў менш прадстаўленага полу былі ў спісе, і таксама не менш за 2 асобы у кожнай 5 гэтага спіса. Для кааліцый, як я ўжо сказала, асобныя рашэння ад вашай кааліцыі. Ну і пасля запаўнення ўсяго гэтага вы атрымаеце персанальны ідэнтыфікацыйны код, які вы раздадзіце ўсім чальцам вашага спіса, і ўжо яны ў індывідуальным парадку кожны будзе альбо запаўняць форму
для чальцоў спіса альбо дасылаць на афіцыйную пошту каардынацыйнай рады спіс сваіх асабістых дадзеных для ідэнтыфікацыі. Ну вось асноўнае ўсё. Яшчэ раз нагадаю, усё гэта выкладзена на сайце каардынацыйнай рады. Калі ёсць пытанні ці непаразуменні, вы заўсёды можете напісаць на нашу афіцыйную пошту, удакладніць і зноў-такі даслаць нам кантактныя даныя кантактнай асобы, якая будзе кантактаваць з выбарчай камісіяй, і мы будзем кансультаваць гэтых людзей па ўсіх бягучых пытаннях. Такім чынам, выбарчая камісія зацвердзіла даты прыняцця дакументаў ад выбарчых спісаў і пераходзім да наступнага пытання. Ці могу Так, я у нас даць, калі ласка, камент? выбачай, не бачыла. Да, спадарня Алена агучыла, што павінна быць 40 асобаў, ці можа проста гэта 40%, адсоткаў, так, 40%. 40%. Да, мне так падалося, значыцца. Дзякуй за вялікі. За ўвагу. Спіс, мінімальны склад спіса 10 чалавек, але раім, каб у вас усё ж такі былі людзі ў запасе, таму што ўсякае здараецца, калі чалавек па будзе-якіх прычынах выйдзе з чальцоў спісу, то проста спіс не будзе зарэгістраваны, калі колькасць чальцоў менш за 10 чалавек. Больш можна, менш, на жаль, нельга. Таму, калі ласка, улічвайце гэты момант. Дзякуй за ўдакладненне, Зміцер. Пераходзім да наступнага пытання. Гэта прапанова па ўдакладненні правілаў разгляду дакументаў ад чальцоў альбо лідараў спісаў з катэгорыі былых палізняволеных, у якіх адсутнічаюць будь-якія дакументы, пасведчанні асобы, як у гэтым выпадку, калі ласка, Пётр Маркелаў гэтую прапанову высунуў, у яго ёсць пытанне. Пётр, выказвайся. Про регистрацию выборчих списов, так? Так, ну пропонував приймати комплекс. Так, ну пропонував реєструвати таких людей, коли вони дають фотоздимок. Ну, просто може, тут було, я просто не пам'ятаю такої пропонови. У яких осудничать посвідчення особи. Не ведаю, у мене такої пропонови не було. Я пропоную якраз потребувати посвідчення особи, бо згодно з положенням ми сябрами виборчих списків можуть бути тільки громадяни Білорусі. І, ну, как бы, да, треба потребувати посвідчення особи. Ну, там было пытанне такого кшталту, што калі чалавек зняволены, у яго там, ну вось, умоўна кажучы, няма пашпарту на руках, але ён, ну, напрыклад, мае статус, меў статус палізняволенага, і як ідэнтыфікаваць такога чалавека, калі ён там ідзе альбо ў складзе спіса, альбо з'яўляецца лідарам спіса, ці можам мы яго ідэнтыфікаваць нейкім іншым чынам, калі вось у выпадку, што ў яго на руках там, не ведаю, няма ніякіх дакументаў. Ну, калі ўжо пытаюць, я просто я такое пытанне ясна. Не, я прапаную патрабаваць фотаздымак пацверджання асобы. Вось. І ў гэтым выпадку гэта можа быць не толькі пашпарт, в прынцыпе, можа быць, ну, хаця, як это не толькі пашпарт, да, як бы, ну, можа быць, дзейны. Не, ну, треба визначитися. ВНЖ з'являється посвідченням особи. Коли там прописано громадянство Білорусь, не з'являється, але може прийматися. Ми можемо приймати в ВНЖ, ті прописано громадянство Білорусь, ми можемо приймати фотоздимки паспортів. Так, в принципі, ми це робимо у ручному режимі. Так. Ну, у дадзеным выпадку акуратно стан пашпарта мы толькі і прымаем. Ну, у нас такі ручны режим ёсць. Таму вось якраз тут будзем прымяняць усе тыя рэчы, якія можна таксама прымяніць і для выбарцаў. То бок, ну, мы атрымоўваем гэты фотаздымкі, мы іх аналізуем, мы спрабуем ва всякімі іншымі шляхамі, да, праверыць, што
што і пацвердзіць, што чалавек мае грамадзянства Беларусі. Калі ў нас гэта не атрымоўваецца, калі не хапае дакументаў, не хапае інфармацыі, мы не можам дапускаць такіх людзей да, я лічу, да і дазваляць ім быць часткамі выбарчых спісаў. Калегі, ці хоча хто-небудзь выказацца па гэтым пытанні? Тады дадам толькі, што калі будуць узнікаць нейкія там, што называецца, пазаштатныя сітуацыі і асабістыя асаблівыя выпадкі, то мы будзем іх разглядаць вось менавіта як асабісты выпадак у індывідуальным парадку. Пытанне, якое павінна было ісці як адно на галасаванні, таму што мы павінны былі зацвярджаць даты галасавання і рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў, я раздзяліла на два, таму што дату рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў мы зацвердзілі, але дату галасавання я выношу на асобнае галасаванне зараз, таму што ўзнікла дыскусія, калі бы папярэдняй дыскусіі не было, мы б галасавалі як за адно пытанне. Так як была папярэдняя дыскусія, я гэта пытанне раздзеліла на две часткі. Зараз я прапаную прагаласаваць за дату галасавання выбараў. Папярэдняя яна была прызначана на 11 з 11 па 17 траўня. Калі ласка, спадарства, галасуем, ці зацвярджаем мы зараз гэтую дату галасавання, ці не. Ярослав. Устрымаўся. Пётр. Устрымліваюся. Алена. Устрымліваюся. Можна потом каментар пасля галасавання. Зміцер. За зацвярджэнне гэтай даты. Я таксама за зацвярджэнне гэтай даты, і у нас зараз такая сітуацыя, калі 3 чалавекі устрымаліся, яны не ўпэўнены, і 2 чалавекі голас старшыні, ну што можна лічыць як 3 за зацвярджэнне. То бок мы не зацвярджаем дату галасавання. Гаспадарства зараз. Дата галасавання у нас не зацверджана і застаецца адкрытай. Вось такі рашэнне прынята. Не ведаю, тут сакратар піша, што большасць за, кворум ёсць. Да вот не большасць за, атрымліваецца 3-3. Нема большасці. Нема большасці. 3 чалавекі ўстрымалася. Не, секретар прав. Секретар прав. То бок мы зацвярджаем дату галасавання. У нас нема 3-3, у нас ёсць 2-0. І кворум ёсць, так што дата прынятая. Выбачайце, я ўжо сёння. Тады устрыманыя не лічацца, так. Дзякую. Дзякую, вялікі сакратар. Так, устрыманыя не лічацца. Тады У мяне падвісла, Алена, толькі ў мяне ці ва ўсіх? У мяне таксама. пераходзім да разгляду наступнага пытання. Наступнае у нас апошняе пытанне, гэта запрашэнне назіральнікаў за выбарамі. Калі ласка, дакладае Лена Жалавот, якая коаардынуе гэтае пытанне. Пачатку гэтага пытання пачну з таго ж факту, што ў дзеючым палажэнні па выбарах пра назіральнікаў як пра асобную катэгорыю удзельнікаў выбарчага працэсу прамых норм няма. Гэта значыць, што ў нас няма так бы званага міні-выбарчага кодексу, я б назвала, пра назіранне, і ўся неабходная
рэгуляцыя гэтага пытання па сутнасці на баку камісіі зараз, і то бок каго мы лічым назіральнікамі, як арганізуецца назіранне, як адбываецца акрэдытацыя ў назірання, якія правы, якія абмежаванні, як выглядае справаздача па назіранні. Гэта тое, што зараз на прапрацоўцы у нас у выбарчай камісіі. Мы гэта дакладна разумеем, і гэта бліжэйшым часам будзе апублікавана. Што зараз мы разумеем, што назіранне у нас будзе складацца з двух складнікаў. Гэта міжнароднае назіранне і беларускае грамадзянскае назіранне. Лічым, што такія два трэкі нам патрэбныя, каб зрабіць працэс празрыстым, правяральным, што вельмі важна, каб знізіць рызыкі недаверу. Сёння ўжо казалі пра гэтыя маніпуляцыі. Ну і каб атрымаць незалежную ацэнку і рэкамендацыі пра паляпшэнне працэсу на будучыя выбары ў коардынацыйную раду. Пра два трэкі. Міжнароднае назіранне. Зараз мы, як выбарчая камісія, прапрацоўваем ліст, каго запрасіць. У нас ён ужо ёсць. Запрашэнні вось-вось будуць дасланыя. Мы кажам тут і пра прадстаўнікоў нацыянальных парламентаў, і пра прадстаўнікоў міжнародных інстытутаў, і пра арганізацыі міжнародныя, экспертаў з іх. Важны момант, я думаю, што прагаварыць, што мы разумеем, што гэта не дзяржаўныя звычайныя выбары, то бок мы кажам не пра афіцыйныя місіі, напрыклад, ПСЕ ці ПАСЕ. Мы кажам пра нейкія такія ad-hoc фарматы назірання, усе з пісьмовымі справаздачамі, так, але ўсё ж такі. Можа быць, гэта parliamentary guests какие-нибудь, visiting delegation. І другое беларускае назіранне. Ведаем, што у выбарах у прошлым годзе была практыка, падыход, калі выбарчыя суб'екты маглі накіроўваць прадстаўнікоў, але зноў жа такі на баку камісіі, на нашым баку, прапрацаваць гэты рэгламент, каб было зразумела, што гэта значыць, як накіроўваць, што гэта за групы, якая колькасць, хто можа уключацца ў гэты працэс. То бок, зараз мы працуем над такім палажэннем ці правіламі аб назіранні і акрэдытацыі, у якім будзе інфармацыя, хто можа быць назіральнікам, як падаецца заяўка, як выглядае акрэдытацыя, правы і межы доступу, межы адказнасці, што лічыцца справаздачай хіба назірання. Бліжэйшым часам, без дакладных тэрмінаў, зараз скажу, будзем публікаваць такі дакумент, каб усе заахвочаныя маглі падаць свае заяўкі на назіранне. Дзякую, Алена. Дадам, што ў нас ужо ёсць папярэдняя згода, і я думаю, прычым і папярэдняя згода і зацікаўленасць як ад прафесійных, скажем так, парламенцкіх назіральнікаў, так і нават ад грамадзян, якія выказваюць зацікаўленасць назірання за выбарамі. Таму я думаю, што з назіральнікамі ў нас праблем акурат не будзе. Хочу яшчэ дадаць з улікам усяго, што сёння гучала для ўсіх, хто нас глядзіць, і для нас, як для чальцоў камісіі. Просто хочу зачытаць палажэнне аб выбарах, у яком прапісана сфера кампетэнцый выбарчай камісіі. У сферу кампетэнцыі выбарчай камісіі ўваходзіць вызначэнне формы і сродкаў правядзення галасавання, рэгістрацыя выбарчых суб'ектаў, адмена рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў у выпадку прадугледжаных дадзеным палажэннем, распрацоўка ўласных правіл і працэдура, таксама узораў выбарчых матэрыялаў, прыняццё і разгляд заяў і скаргаў ад выбарчых суб'ектаў і грамадзян Беларусі, у тым ліку скаргаў на адмову ў рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў і таксама заяў адносна адмены выбараў,
Падлік галасоў, правядзенне папярэдніх і канчатковых вынікаў выбараў і іх публічнае абвяшчэнне, адмена вынікаў выбараў, іншыя пытанні арганізацыі выбараў. Калі ў кампетэнцыю камісіі ўваходзіць адмена тэрмінаў выбараў ці перанос выбараў, папраўце, калі ласка, і пакажыце мне, паважаныя калегі, дзе гэта прапісана ў палажэнні аб выбарах. Пункт 4.9.8. Так, до конца зачитай, калі ласка. Іншыя пытанні арганізацыі выбараў. Іншае пытанне арганізацыі выбараў. Вы лічыце, што адмена выбараў і перанос выбараў уваходзіць у іншае пытанне арганізацыі. Адмена, можа, не, а перанос? Просто каб усе дэфініцыі былі прагавораны, і каб, я думаю, гэта важна публічна прагаворваць, таму што зараз ствараецца такая сітуацыя, калі камісія, якая працуе публічна, заходзіць за межы, якія не былі вызначаны намі раней. Прынамсі, тыя дамовы, якія мы папярэдне абмяркоўвалі. Таму я хачу, каб гэта было публічна, каб кожны з вас усведамляў, разумеў ступень адказнасці і таго, ці правільна мы аднолькава мы разумеем палажэнне, якім кіруемся, і ці правільна аднолькава мы разумеем сваю ролю у гэтай выбарчай кампаніі. Калі ласка, Пётр. Так, я хотів просто питати, які пункти порядку дня ми зараз обмірковуємо. Здається, ми скончили з запошним пунктом, я хотів новий додати. Скончили з запошним, ні? Про назирання. Ми скончили. Добре. Просто не було пункту, а прийшлася некая, так сказать, дискусія. Ось, я хотів просто внести все ж таки вот этот пункт порядку дня, який принципово відрізняється від переносу виборів. І ми вже там мірковували, просто пропоную вже проголосувати, просто, да, для мене це болить питання, да, бо я бачу, що Сергій Шалыгин на цю скаргу прислав, ми йому по формі, якби, да, проголосували, всі чітко відмовили, але питання, якби, само не... Але рішення не прийняли по змісті, да. А зміст такі, я пропоную ініціювати, з ліком положення про вибори, яке предугледжує, що право проголосувати мають громадяни Білорусі, з ліком того, що комісія має предоставити для цього необхідні інструменти, з ліком того, що існує категорія виборців, які не мають можливості тримати як білоруський паспорт, так і паспорт Нової Білорусі. Я пропоную за це проголосувати, щоб ініціювати дискусію з технічним провайдером для задовольнення потребування прав, для можливості ведення попередньої реєстрації з індивідуальної верифікації прав лічбову платформу при наявності обґрунтування і при наявності фотоздимку паспорту. Ось, вже там мірково, я просто хочу, щоб комісія за це формально проголосувала, да, і, мені важливо, щоб, да, чоловік давав цю скаргу, і він, і мені так само самому особисто хотілося б це затвердити рішенням, да, і так само кому це не протягували вже далі. Нам раніше так само пропонував. Ось, виношу туди це на голосування. Ось. Давайте тоді проголосуємо, будь ласка. За гэты, коли ви згодні, да? Ну, значить, що як ви згодні? Я ж маю право виносити, здається, питання на голосування. Маєш право виносити питання. Я зараз ще раз зашлю в чатик текст, ініціювати дискусію з технічним провайдером для задовольнення можливості реєстрації на вибори, з допомогою індивідуальної верифікації про лічбову платформу при наявності фотографування і фотоздимку паспорту. Да? Пропоную ініціювати цю дискусію. Питання рука у Ярослава. Так, Петр, я хотел докладнить, вам необходимо менавіта праз галасаванне гэта правесці. Мы можем просто дамовіцца, ніхто не забараняе нам гэтую дыскусію узняць. Можа, яна будзе нават больш шырокая, чым при наяўнасці фотаздымку пашпарту. Трэба будзе тады там, а если калі фотаздымак якасны, неякасны, свайго пашпарту, не свайго, апошняга, не апошняга, можа просто дамовімся, што мы гэтую дыскусію зробім бліжэйшым, на гэтым тыдні і не будзем пра гэта галасаваць, уносіць гэта ў пратакол. Я падтрымліваю ініцыятыву, мне толькі падаецца, што это занадта шмат галасаванняў на сёння.
Тут просто, як мінімум, старшыня камісіі супер дакладна супраць таго, каб камісія мела хоць нейкае дачыненне да асабістых дадзеных. То бок яна, Алена, правільна я кажу? Алена не хоча, каб Супраць. камісія Я супраць, да. катэгарычна супраць, Вось, таму яна што супраць. у нас няма ні кампетэнцыі, ні рэсурсаў, каб гэта зрабіць сапраўдна. У нас таксама не проста няма ні кампетэнцыі, ні рэсурсаў. У нас нават няма такога права, якое б нам дазваляла рукамі улазіць у асабістыя даныя людзей. Наконт права не ведаю. Здаецца, есть у нас проводить якраз і выбіраць сродкі для правядзення выбараў. Просто што нават, просто наконт БПЦ, беларускага пашпартнага цэнтру, ці была ад іх нейкая заява, што яны зробяць хаця б нават тым, это ўжо не казаць пра тых людзей, пра той катэгорыі грамадзян, пра якіх казаў Сергей Шалыгін. А у нас няма пакуль што ніякай заявы, што яны нават зробяць бясплатныя пашпарты для тых палітвязняў, да? Няма пакуль што ніякага дакумента, ніякай дамовы, ніякага стэйтмента ад іх. Мы не ведаем, што яны гэта зробяць. І я няма ўпэўненасці, што я не бачыў ніякага пацверджання, што яны гэта зробяць. Мы гэта абмяркоўвалі, але гэта а калі яны гэта не зробяць, то ўвогуле будзе капец, бо яшчэ павялічваецца колькасць. Бо мы казалі, што хаця б пэўны час, там сотні палітвязнікаў недавно выйшлі, яны гэта бясплатна пашпарты зробяць, каб яны змаглі прагаласаваць. Просто што калі у іх праблемы з гэтым, калі гэта дорага для іх, бо гэта шмат даволі пашпартоў. І калі яны сцвярджаюць, што кошт аднаго пашпарта 80 €. Допустим, яны нешта зарабляюць, допустим, там я не ведаю, колькі это кошт пашпарта, але, допустим, 50 € ці 40 € каштуюць, 30 €, да, друку. Это все равно вялікая даволі сума. Нават калі 20 € пашпарт каштуе, 200 чалавек, допустим, полічыце, 4 тысячи, да, даволі шмат. Таму все ж таки трэба неяк гэта пытанне вырашаць. І я прапаную ініцыяваць дыскусію і прыняць рашэнне ці інакш, якое-небудзь рашэнне. Ці мы разгледзець магчымасць прымаць такія індывідуальныя выпадкі, да, у людзей, якіх няма пашпарта Новай Беларусі, няма пашпарта Беларусі. Не хоча. Елена, можливо. Можем мы поставить уже пытанне на галасаванне, прапанова змяніць фармулёўку па галасаванні на тое, дзе ты я даслаў, каб не было дэталёвай інфармацыі пра якія кейсы, то бок, на мой погляд, гэта дыскусія яшчэ раз, нягледзячы на тое, што ўсё ўжо зафіксавана ў тэхнічным заданні, яшчэ раз пра набор дакументаў, якія мы прымаем для верыфікацыі і рэгістрацыі выбаршчыкоў на платформе для галасавання. Мне падаецца, што гэта пра гэта пытанне. Нягледзячы на тое, што мы акрэслілі ўжо на мінулым адкрытым пасяджэнні, і гэта зафіксавана ў тэхнічным заданні, за якое большасцю галасоў прагаласавалі за выбарчая камісія, мы яшчэ раз вяртаемся. Можа быць такая фармулёўка, яшчэ раз вярнуцца да яго. У мяне яшчэ і прапанова стейкхолдера трэцяга каардынацыйную раду таксама пазваць да абмеркавання, каб улічыць усе наступствы такіх. Так, добра, давайте давайте тады калі-небудзь давайте перафармулюем. Бо сапраўды каардынацыйная рада наш і зацвярджала гэта палажэнне. Яна ж пісала, што маюць права галасаваць грамадзяне Рэспублікі Беларусь. Сапраўды добрая ідэя тады прыцягнуць каардынацыйную раду. Магчыма, яны зменяць нешта у палажэнні. Магчыма, яны захочуць дапаўненне некае прыняць да гэтага палажэння, дзе дазволіць камісіі, напрыклад, неяк апішу эту сітуацыю, да? Бо пакуль што яшчэ раз я кажу, што павінны мець права нібыта па палажэнню, але шляхоў для рэалізацыі гэтага права камісія не прапануе. Вось. А можна яшчэ задаць пытанне вам, спадарства, а хто будзе несці адказнасць у выпадку уцечкі асабістых даных, якія вы будзеце верыфікаваць уручную? Спадарня Алена, калі я правильно разумею, што кажуць Пётр і Лена Жывахлоты, яны кажуць, давайте яшчэ раз гэта абмяркуем. Не зараз, а вось Пётр нават хоча на галасаванне ставіць, мець права вернуцца да гэтага пытання, нягледзячы на то, што ўжо там мы за яго галасавалі.
Я не супраць яшчэ раз его абмеркаваць, калі ў гэтым ёсць патрэба. Ну, я яе пакуль не бачу, но мне падаецца, калі калегі кажуць, што ёсць, значит ёсць. Гэта яшчэ пакуль не пра тое, пра што вы запытваецеся, хто будзе несці адказ. Гэта частка ўжо дыскусіі. Можа, мы не будзем ее зараз уздымаць, можа, мы туды дамаўляемся, окей, абмяркуем. Ну і не будзем яе пачынаць сёння. Бо праз 25 хвілін, калі я правильно разумею, ўжо выбарчыя суб'екты нам пачнуць пісаць. Так, добра, давайте так сформулюем, что мы это обмеркуем, это не будем докладно ставить, как там нечто не помылиться, просто давайте еще проголосуем, что мы вертаемся до этого питания разом з провайдером Координаційної ради, как буде докладність ось це конкретне питання, яке ми обмерковуємо. Ось, я голосую за. Ярослав, Я не супраць, то бок за. Алена, За. Зміцер, Устрымаюся. я супраць. Я лічу, што ў камісіі было дастаткова часу абмяркоўваць, прымаць рашэнні. І калі у вас ёсць столькі вольнага часу спадарства, каб праводзіць гэтыя дыскусіі па новым коле, то я думаю, у вас знойдзецца час вывучыць палажэнне, рэгламент, а таксама час на апрацоўку асабістых даных выбарчых суб'ектаў, якія пачнуць прысылаць да нас свае дакументы. Мы назначым дзяжурства, і вы будзеце у гэты вольны час апрацоўваць асабістыя даныя, спраўджваць іх і рабіць ту самую Ну, почекайте, Алена, мы ж проголосовали просто про то, что мы это обмеркуем, да? Ну, ось питання ми обмеркуємо. Ну, я не хочу гэта абмяркоўваць. Я выказала сваё меркаванне. Вы хочаце абмяркоўваць, вы будзеце абмяркоўваць. Я не хочу гэта абмяркоўваць. Я таксама маю права сказаць не і не ўдзельнічаць у тых абмеркаваннях, якія я не лічу канструктыўнымі і тым больш нават лічу дрэннымі і шкоднымі. Такія абмеркаванні лічу шкоднымі, таму што яны не прыводзяць да канструктыву, не прыводзяць да Давайте до рашэння. модерации, калі ласка. Проголосовали? Окей, все, прагаласавалі. Так, абмяркоўваюць тыя, хто лічыць вартам гэта абмяркоўваць. На гэтым я думаю, што пасяджэнне можна закрываць. Пасяджэнне закончылася ў 21:36 па сет. Зараз ужо не магу перавесці на мінскі час, але хуткім часам пачнем прымаць документы ад выбарчых суб'ектаў. Чальцы камісіі гатовы іх апрацоўваць, як мы бачым, усе. Дякую. Да пабачення. Дякую. Жыве Беларусь. На жыве вечна. Жыве.